Добрый вечер. Зараз гук пайшоў. Добрый вечер. Сёння гуляем у Against the Storm. Увогуле вельмі цудоўная гульня. Калі не гулялі, вельмі рэкамендую. Я даўно у яе не заходзіў, але у яе ёсць вельмі файныя, калі вам падабаюцца горадабудаўніцтва, у яе ёсць вельмі файныя элементы. Гэта гульня, якая для мяне яна па-асабістаму выключная. Вітаю, Сэнвел. Для мяне канкрэтна Against the Storm вельмі выключная гульня, таму што мне падабаецца горадабудаўніцтва, мне падабаюцца роуглайты, і гэтая гульня зрабіла тое, што я ніколі не думаў, што магчыма да таго, як яна выйшла. Усе там, я бачыў прыклады таго, як ужо спрабуюць сумясціць два жанры, то бок роуглайт і горадабудаўніцтва, і ва ўсіх тых гульнях былі праблемы вялікія. І гэта першая гульня, якая даказала, што гэта ўсё ж такі магчыма, што гэта працуе, і гэта працуе чмуральна. Вітаю, Рэхана, вітаю, Сэнвел. Добра. Давайте поехали. У мяне ёсць гэта старае захаванне. Мяне гульня папярэдзіла, што захаванне ўжо не падыходзіць, таму мне трошкі там нешта прыбрала з яго, за гэта дала ўзнагароду. Таму, хутчэй за ўсё, гэты забег будзе з нуля. Але я зараз патлумачу, гэта не дрэн. У гульне нармальна абсалютна бясконца будавацца і фейліць. Дык вось, як і ў любым рагаліку, ну, не ў любым рагаліку, а ў большасці рагалікаў, у нас ёсць перкі, у нас ёсць розныя рэчы, якія адчыняюцца на працягу нашага забегу, так? Ну, калі ўзяць там, не ведаю, Enter the Gungeon, альбо ўзяць яшчэ што-небудзь. Вось, той же Dead Cells. У нас ёсць пэўны набор рэчаў, які мы можам узяць у сабою. Тут літаральна тое ж самае. У нас ёсць паляпшэнне паміж нашым будаўніцтвам, але наш цыкл гульнявы выглядае прыкладна так. Мы будуем пэўны гарадок, які павінен задаволіць каралеву вуглёў. Гэта каралева вельмі такая нестабільная асоба. З ёй патрэбна падыходзіць вельмі асцярожна. Мы змагаемся з часам, ну, не вельмі там жорсткі таймер, а ён можа змяняцца, настрой каралевы можа змяняцца, мы можем на яго ўплываць. Наша мэта пабудаваць горад, які будзе задавальняць каралеву. Калі мы не адолеем пабудаваць такі горад, і каралева застанецца незадаволена, яна зносіць гэты горад. Калі каралева будзе задаволена, і мы пабудаваць дастаткова вялікі горад, то мы ідзем да наступнага, і мы будуем гарады. Мы працягваем будаваць гарады, пакуль ёсць час паміж гэтымі самымі, паміж наступам буры, шторма. Калі яна наступае, то ўсё, што вы пабудавалі, усе гарады, яны таксама знішчаюцца, і цыкл пачынаецца па новай. То бок кожны раз, калі вы будуеце, вы прасоўваецеся наперад, усё знішчаецца, але ў вас захоўваюцца паляпшэнні і розныя перкі. І вы пакрыху вы працягваеце каруселі. Не, каруселі тут няма. Бабры ёсць, а каруселяў няма. Ну вось. Так, гэта што? Гэта ж нешта з перкаў, і мне не памятаю, каб такое прапанавалі раней. Нічога з гэтага не знаёма? Вось, можна далей на наступнае пасяленне распаўсюдзіцца. Вось мае два... ну, не поўнасцю гульня зануліла мае дасягненні, то бок я магу ўсё ж такі рассяліцца адсюль. Тут выпрабаванне будзе. Мне падаецца, я будаваўся канкрэтна сюды, каб выпрабаванне зрабіць. Не ўпэўнены, што я яго адолею. Давайте вось. У нас ёсць увогуле ёсць галоўны горад усяго гэтага Смолдерин Сіті. І ў гэтым горадзе мы робім нашы паляпшэнні, скажем так, гэта цэнтр усяго гандлю, і гэта адзінае месца, якое абараняецца каралевай гэтых вуглёў ад надыходзячага шторму. Вось, то бок гэта адзінае месца, калі будзе зануляцца ўся лакацыя, гэта адзінае месца, якое застанецца. Тут мы і паляпшэнні нашы і набываем. То што ў нас? Дэкарацыя новая. Добра. Не памятаю, апгрэйды я магу набываць? Магу, але няма за што. Ну, вось гэта магу гэтае вось панабываць. Пакуль прытрымаю, я не памятаю, што тут дзе, і чытаць не вельмі зараз жадаю ўсё. Сёння проста адпачываем, будзем гарадок будаваць. Хутчэй за ўсё, гэта будзе складаны горад, які не факт, што адолею. Мы абіраем, з якім набором мы высадзімся туды на тэрыторыю, і ў нас ёсць варыянты лісічкі, і яшчэ дзве невядомыя расы, рэптыліі, людзі і невядомая раса, і варыянт гарпеі і яшчэ дзве невядомыя расы. Плюс розныя наборы рэчаў. О, рыбы дадалі. Калі дадалі рыбы? Я прапусціў гэты момант. Я не гуляў даволі даўно, таму мне прыйдзецца ўсё гэта ўзгадваць.
Давайте возьмем варыянт з людьми і рэптыліямі. Давайте вось гэты варыянтчык. Оп. Ось яны ў нас будуць. Далей складанасць у мяне стаіць ветэран. Паглядзім, ці атрымаецца з ім. І з сабой яшчэ нешта можна набраць. Што нам будзе карысна? Што ўвогуле на гэтай тэрыторыі? Што-небудзь карыснае ёсць? Фрагменты пячаткі, ежа. А чаму... Я бачу, мне падаецца, я бачыў яшчэ адзін нейкі элемент. Чым больш складаны мы ўзровень бярэм, тым больш рэсурсаў мы атрымліваем і досведу. Гэта карысна, калі вы ідзеце ў доўгую. Або в вашых жа інтарэсах ідзеце як мага высокую складанасць. Не факт, што я з такой складанасцю вытрымаю з ветэранам. Давайте я возьму сабе папрасцей. Ось, піянер. Трошкі папрасцей. З дрэва у нас будзе дрэва. Не ўсе лес і мясцовасць, дзе мы высаджваемся, будуць адрознівацца. Зараз у нас плюс-мінус класічныя дрэвы нам пашчасціла. Хоць дрэва з іх будзе. І яшчэ ёсць рэсурсы. Ёсць мяса на гэтай тэрыторыі, ёсць яйкі, ёсць ягады. Розныя карані, грыбы. Ну тады нам плюс-мінус стандартны нейкі набор. Мяса мы так знойдзем. Давайте возьмем дадаткова яшчэ вугля. Яго даволі шмат ідзе. Каб нам было... Нам трэба грэцца будзе. Таму нам прыйдзецца взяць яшчэ трошкі. Давайте яшчэ, можа... Гэта ўсё мы можам здабываць і там. Давайте на пачатак, каб было, дрэва возьмем яшчэ. І на тое, што засталося, яшчэ жыхароў возьмем. Такім чынам у нас будзе плюс-мінус закрыты патрабаванні. Мы хутчэй зможам пабудавацца. У нас будзе і дрэва, і жыхары. Дрэва будзе выкарыстоўвацца на будынкі. Так, на тэрыторыі ёсць два эфекты. Зараз толькі калі мы пачалі, мы пабачылі эфект. У нас ёсць два пазітыўных эфекта і 4 негатыўных. І яны будуць пагаршацца, чым даўжэй мы будзем на гэтай лакацыі. З плюсаў, тое, што на гэтых... Гэта звычайны лес, то бок дрэвы, яны з'яўляюцца дрэвамі, а не нейкімі халерамі. Таму мы будзем атрымліваць дадаткова яшчэ дрэва з кожнага дрэва, як бы гэта не гучала. Вось. Вяртанне зямлі. Так, напоўненая вадкасцю. Ну, зямля напоўнена вадкасці і... Можна падбіраць больш будзе рэсурсаў у розныя сезоны. І аура спакою. Пасля таго, як прыходзіць кожны шторм, вы атрымліваеце пункты рэпутацыі за кожнае небяспечнае месца, якое вы адчынілі. Добра. Вось. У гэтым і сутнасць рагаліка. То бок у нас адначасова і будаўніцтва, і рагалік, як ён ёсць. Пры гэтым будаўніцтва як выпадзе. Бо час ад часу нам прыйдзецца проста эксперыментаваць. Ведаеце, калі вы горадабудаўніцтвам займаецеся ў большасці гульняў, то у вас плюс-мінус выпрацоўваецца адна стратэгія, адзіная стратэгія, па якой вы ідзеце. Вось, то бок пабудаваць гэта, атрымаць столькі-то рэсурсаў, потым пабудаваць гэта, і вы аптымізуеце гэта ўсё ў адну нейкую пэўную такі ланцужок, які вы паўтараеце раз за разам. Правильно? Тут гэта не працуе, бо нават выбар будынкаў, які вам прыйдзецца будаваць, ён таксама залежыць ад таго, што вам выпадзе. Вось, у мяне ёсць ужо пэўныя тэхналогіі адчыненыя, таму некаторыя будынкі ў мяне ёсць стабільна. Я як мінімум магу штосьці рабіць, але гэта, ну, як пашчасціць. Так, можна браць новыя будынкі, у нас 3 ўзнагароды ёсць, зараз з гэтым мы пачынаем. Але я бы не спяшаўся пакуль. Мне патрэбна базавыя рэчы. Давайте пабудуем дорожкі. Пакуль так будем. Так, нам спатрэбіцца яшчэ. Яны яшчэ будуць, я з паузы не здымаю. Зараз пакрыху яшчэ і ўзгадвае. Нам спатрэбіцца здабываць дрэва. Гэта 100%, правильно? Таму... Дзе б так іх паставіць? Дзе дрэва будзем вырубаць? Куды пойдзем? Вось там небяспечна. Вось тут небяспечна. Тут можа быць небяспечна, але выглядае больш плюс-мінус пазітыўна. Давайте вось тут пабудуюся. Пабудую я хатку гэтую па здабычы дрэва. Вось так. Дарогу да я дараблю. Ёсць. Нам спатрэбіцца яшчэ камяні здабываць. Гэта нам спатрэбіцца... Вось гэта, мне падаецца, яно патрэбна. Так, стоункатер. Так, дрэва яшчэ здабываем. О, дрэва камяні адсюль здабываем. Вітаю, Цмок.
Remaster Warcraft 3? Ну, не, гэта не ён. Я ў Remaster Warcraft 3 так і не пагуляў яшчэ. Я кістаюся. Я чакаю, пакуль бандл, які там ёсць, на адразу ўсе стратэгіі Warcraft'а. Я жадаю зніжку на яго. Так, для збора гэтага нам патрэбна Forager's Camp і што альтэрнатыва? Невялічкі лагер. Давайте на яго тады вось гэты невялічкі лагер для збора пабудуем. Няхай тут будзе таксама. І нам спатрэбяцца будынкі, ну, дамы, дзе яны будуць жыць. Вялікія будынкі мы пакуль не зробім. Зробім, што ёсць. Спадзяюся, яны там памесяцца плюс-мінус. Так. Ну, в прынцыпе. А як увогуле зрабіць так, каб мы перамаглі, скажем так, у адным забеге? Наша мэта, у нас знізу ёсць две адзнакі. У нас ёсць тое, наколькі мы зарабілі рэпутацыі. Калі мы набіраемся дастатковай рэпутацыі, то бок поўную гэтую запаўняем, мы перамаглі. Справа у нас з чэрапам гэта нездавальненне каралевы вуглёў. Калі яна будзе занадта незадаволена, яна знясе нахрен увесь гэты горад. Таму мы павінны пабудаваць гэта да таго, як яна страціла сваё цярпенне. Вось такая вось жанчына. Як зарабіць рэпутацыю? Гэта пашыраць па сваёй сутнасці горад і таксама задавальняць пажаданні нашых жыхароў. Жыхары будуць губляць настрой з-за розных катаклізмаў. Нецярплівая жанчына, так. Але у гэтым трошкі змрочным сусвеце яна мае поўнае на гэтае права, бо уся цывілізацыя трымаецца літаральна на яе здольнасці выратаваць цэнтральны горад, вось гэты Смолдерен Сіці, ад увогуле вось гэтага шторма, які наступае час ад часу. Так, мы бярем першую ўзнагароду. У нас іх усяго 3 можна будзе ўзяць. І што цікава, вось гэты момант канкрэтна. Мы не ведаем, якія рэсурсы, які ланцужок рэсурсаў мы будзем будаваць. То бок, напрыклад, дрэва можна перарабіць у дошкі. Дошкі потом можна адправіць на бочкі, напрыклад. Што-небудзь яшчэ можна на што-небудзь перапрацаваць. І ўсё гэта будзе залежаць ад будынкаў, якія мы адчынім. У нас ёсць толькі вельмі базовыя будынкі, вельмі базовыя для здабычы, там самай простай, нічога складанага, але перарабляць і рабіць з гэтага эканоміку нам прыйдзецца як выпадзе. Мы абіраем будынкі, якія мы будзем браць, і такім чынам мы складзем сабе нейкі ланцужок нашай прадукцыі. Вось, пакуль нам вядома, што ў нас ёсць будзе дрэва і даволі шмат дрэва у гэтым самым, ну, тут на гэтай тэрыторыі, так? Таму што гэтыя дрэвы, яны канкрэтна дрэвы. Вось гэта дзіўна, я проста не магу, калі будзе магчымасць, я пакажу вам, што такое, што я маю на ўвазе, таму што не ўсе лясы тут аднолькавыя. Яны будуць дрэвы з вочкамі, якія будуць за намі сачыць, будуць розныя дрэвы. Некаторыя з іх трошкі больш жывыя, чым проста дрэвы. Вось, такая вось справа. Так што, давайте возьмем вось гэтага цесляра, які будзе рабіць нам дошкі. Плюс яшчэ ён можа рабіць нам інструменты і набор гэтых самых тавараў. Так, сімулятор казачнага лагіста атрымліваецца. Так, мы літаральна мы адпраўляемся, скажем так, спрабуем здабыць як мага больш ресурсаў і наладзіць выраб у горадзе нейкім далёкім, які потым будзе знішчаны. Гэта, ну, паўтараючыся цыкл тут. Будуць ли яны з намі біцца? Не, з намі біцца яны не будуць. У асноўным, што мы будзем рабіць, гэта змагацца з абставінамі і, напрыклад, дэбафамі. То бок, напрыклад, прывіды вырвуцца з нейкай старажытнага склепу і будуць пужаць жыхароў. І гэта будзе зніжаць іх настрой. А калі жыхары будуць падаць па настрою, яны будуць уходзіць. І гэта нельга адгарнуць. То бок, проста добры настрой не прываблівае новых жыхароў. То бок кожнага жыхара, якога мы атрымалі, гэта вельмі важна. То бок ён кожны варты. Кожнага згубленага мы, які уйдзе альбо памрэ па нейкіх абставінах, мы можам толькі, дзякуючы вось такім карткам, вярнуць назад. Гэта мы заўсёды змагаемся з крызісам, скажем так. Так, возьмем цесляра. Далей у нас ёсць для трапера спецыяльны лагер. Вось гэта з рыбамі рыбалку дадалі, але я яшчэ не ведаю, як гэта працуе. Давайте. Там новая складанасць яшчэ гэтых месцаў, вось там злева можна пабачыць. Давайте невялічкую ферму. Я спадзяюся, што мы зможам знайсці поле, на якім мы будзем вырошчваць. Так. Брювері. Яе можна зрабіць. У яе можна рабіць эль, кашу і набор гэтых самых зерня.
Я не упэўнены. Муку можна. Давайте рерол. Не, рерол рановато яшчэ пакой. Нет, давайте рерол зробім один. Ранчо. Ранчо можа нас выратаваць вельмі, таму што яно базавае з ніадкуль нам пакраху атрымлівае мяса, скуры і янькі. Вельмі моцная штука. Яна зарабляе не шмат, але рэсурс гэты з'яўляецца, бо ў нас зараз няма адкуль увогуле гэтай рэчы браць. Піва тут абавязкова. Некаторым расам вельмі важна піва, напрыклад. У кожнай расы яшчэ вось цікавы момант. Расы ў пачатку могуць выдасца на забег розныя, то бок па-разнаму можа пашанцаваць якія расы. І некаторыя расы зацікаўлены ў аднолькавых рэчах, то бок, напрыклад, давайте знойдзем. Так. Вось тут ёсць каша, давайте я спрабую нейкі прыклад удала. Вось, ёсць вяленае мяса, і вяленае мяса падабаецца і гарпіям, і гэтым самым рэптыліям, яшчурам. І яшчэ могуць перасекацца. Вось, напрыклад, у гарпіі і людзей ёсць зацікаўленасць у вопратцы, ну, якая будзе іх прыкрываць. Вось. І такім чынам, нам, калі мы спрабуем задаволіць усіх, хутчэй за ўсё гэта не атрымаецца. Але бывае такое, што, ну, варта намагацца зрабіць такі выраб, які будзе задавальняць як мага больш раз у вашым паселішчы. Мы абралі дадатковых пасяленцаў, то бок у нас шмат людзей, у нас шмат... Не, пачакайце, гэта не колькасць, вось колькасць. 4, 4 і 4. У нас у выніку 12 жыхароў. Гэта даволі шмат на пачатак. Так, добра. У нас новыя будынкі дадаліся. Ранчо я яшчэ дадам. Адразу яно будзе ключавым. Вельмі важная халера. І індустрыя... Вось гэты... цясляр. Вось яго сюды паставім. На яго там рэсурсаў яшчэ будаўніцтва не хапае, але рэсурсы мы яшчэ зробім. Яшчуры на геі бегаюць? Не, проста ім не патрэбна такое ўцяпленне па тыпу. Вось яны ўсё мае. Вось гарпія, напрыклад, ходзіць. Вось гэта людзі ў такім выглядзе, на чарапашак трошкі падобныя. І вось яны яшчуры ў такіх круглых капялюшах. Я нарэшце зняў з паўзы. Зараз яны гэтым усім будаўніцтвам займуцца. Паваруцюся, я спадзяюся, што не. Хутчэй за ўсё, гэта будзе апошнім горадам у цыкле, як мы... Ну, я там не тлумачыў, не паказваў, але гарады, будаўніцтва горада, і чым даўжэй мы яго будуем, тым больш гэта часу займае. І атрымліваецца, у нас ёсць таймлайн, на якім нам патрэбна скончыць будаўніцтва з гарадамі да таго, як прыйдзе шторм. То бок мы можам пабудаваць за адзін шторм, розніцу паміж штормамі, моцнымі, суперштормамі, з вялікай літарай штормамі. Мы можам пабудаваць нейкую пэўную толькі колькасць гарадоў. Так што мы кожны раз, калі мы... Тут атрымліваецца 2 цыкла ёсць. Адзін цыкл — гэта маленькі горад пабудаваць, вось зараз як мы будуем. А другі цыкл — гэта вы пабудавалі некалькі гарадоў, і потым гэтыя гарады сціраюцца ўвогуле. То бок ваш прагрэс, ён пакраху знішчаецца, але кожны раз, калі вы робіце новы горад, вы адчыняеце новыя перкі, новыя здольнасці, новыя карткі, і такім чынам кожны вас наступны горад, у вас ёсць нешта новае, чаго у вас не было дагэтуль. У гэтым і як бы цікаўнасць. Так, давайте назначым, хто у нас дрэвамі лепей за ўсё займаецца. У нас няма спецыялістаў па дрэвах. Давайте людзей сюды пасадзім. З камянямі у нас, по-мойму, ёсць у нас нехта жадаючы з камянямі займацца? Не, у нас таксама спецыялістаў па камянях няма. Ну, што ёсць. Давайте, поехали. Так, ну і ў прынцыпе... Вось, давайте гарпі, няхай... О, мне падаецца, людзі лепей за ўсё гэтым займаюцца. Ну, здабычай ежы. Палёў. Давайте людзей сюды пасадзім. О, яны больш эфектыўны. Бачыце, у іх яшчэ дадатковы эфект візуальны. На ранчо лепей за ўсё садзіць, наколькі памятаю, яшчураў. Бо яны любяць працаваць з мясам. Калі навальніцы... О, навальніцы, выбачаюся, слова вылецела. Навальніцы знішчаюць твае вёскі. Мо лепш пад зямлёй будавацца? Там не такая зусім навальніца, якую вы можете сабе уявіць. Я вельмі жадаю вам яе паказаць, таму што гэта не назваць навальніцай, гэта знішчэнне ўсяго сусвета. Увесь сусвет знаходзіцца ў нестабільнасці і ўвесь сусвет знішчаецца. Адзіная стабільная кропка — гэта горад, які стварыла каралева вуглёў. Адзіная стабільная кропка ва ўсім сусвеце. Усё астатняе проста ў ноль знішчаецца, і мясцовасць замяняецца поўнасцю і перабудоўваецца па новай.
То бок гэта не просто знішчаны горад, гэта па тыпу там быў лес, там няма леса. Ну, тут усё лес насамрэч, але там іншы тып леса, напрыклад, поўнасцю ўся мапа перабудоўваецца. Генеруецца па новай. Так, мы атрымаем дадатковы сабе перк. Вось зараз гэта перк, да который мы абіралі сабе дамы, якія будуць у нашым ланцуге. Зараз перк. Вось гэта перк мне падабаецца, он сам па сабе ні галеры не робіць, ну як, ён просто працуе. 3 карані ў хвіліну мы будзем атрымліваць. То бок у нас ёсць ресурс, які нам не патрэбна будзе збіраць. Ён будзе ў нас заўсёды. Гучыць як вельмі цудоўна. Усе рэцэпты, якія выкарыстоўваюць ваду дажджа, маюць 5% шанец атрымаць яшчэ ўдвая больш. No yields with every... Чым больш мы вырабляем рыбы, чешуі альбо водораслей, тым больш гэта самае вырабаў будзе. Ну такое сабе, я яшчэ вадою не займаўся і не ведаю, як тут рыбу лавіць. Гэта нешта з адносна недаўніх апдейтаў. Мне падаецца, я ў Against the Storm нешта год, можа, больш не гуляў. Так. Грыбы. Больш вырабу грыбаў. Давайте карані просто. Стабільны прырост каранёў ніколі нам не перашкодзіць. Так, давайте яшчэ адзначым. Валіць усе дрэвы. Нет, нам давайте знішчаць усё, акрамя спецыяльных вось тэрыторый такіх. Вось, яны будуць здабываць любое дрэва, але не будуць адчыняць новыя тэрыторыі. Я адзначу гэтую лакацыю, як мы яе адчынім спецыяльна. Астатнія няхай яны здабываюць. У нас у выніку яшчэ ёсць пакеты, якія можна забіраць сабе. Яны загады ад каралевы пакрыху прыходзяць для нас. У нас ёсць 3 загады ў пачатку, і пакрыху з цягам часу адчыняецца ўсё больш і больш. То бок, напрыклад, зараз ось гэты 3, а потым ёсць праз 10 хвілін, праз 22 хвіліны і гэтак далей. Ну, там яны, ужо таймер нейкі пэўна прайшоў за мой час. Вось, гэтыя загады, вы самі сабе абіраеце квесты з набора квестаў, і за гэтыя квесты вам будуць выдавацца ўзнагароды. Адчыняем першы. На выбар пабудаваць гандлярскі пост, які вельмі карысны, я збіраюся яго пабудаваць у любым выпадку, і даставіць 5 бурштына. Даставіць куды? Мне просто патупамеце іх 5 і адправіць. Пабудаваць 2 дамы яшчураў, я не ўпэўнены, і 2 дамы гарпій, спецыяльныя дамы, я не ўпэўнены, што я іх магу будаваць. Але выраб мяса дадатковы. Не факт, што я змагу выканаць правы квест. Неяк праца выглядае дарэмна. Штосьці не ствары, не пабудуй, а ўсё выніку знішчыцца. Скажем так, у гэтым такім мрачнаватым свеце усе спрабуюць выжыць, і яны працуюць над тым, каб здабыць дастаткова рэсурсаў, каб перажыць навальніцу. То бок кожны раз падрыхтоўка перад навальніцай. То бок яна не той не ідзе нікуды, яна выжываюць дзякуючы гэтаму. Але так, трошкі песімістычна. Вітаю, Headhunter. Я думаў, што ўвесь тыдзень будзе Disc Elysium я планую пачаць запускаць, калі ў мяне будзе запакаваны пераклад у Disc Elysium. І зараз пакуль гэта яшчэ не гатова, то бок у мяне ёсць з учорашняга. Ну, справа ў тым, што над перакладам я працую вольны час, так? А вольны час мой і пасля стрымоў, то бок там некалькі гадзін ёсць. Вось, і то не заўсёды. Дык вось, я учора, мой прагрэс па перакладу Disc Elysium, я учора адправіў на аўтаматычны пераклад, часткова так распакаваў тэкст, падрыхтаваў яго для пераклада аўтаматычнага, адправіў аўтаматычны пераклад і пераклаў усе кнопкі і ўвесь сістэмны тэкст, то бок апісанне ўсіх прадметаў, менюшек, вось усё гэта, увесь гэты тэкст. Сёння яшчэ адправіў на аўтаматычны пераклад гэты самы тэксты гульні, ну то бок пытанні, там размовы, але ударыў ліміт выкарыстання. Мне прыйдзецца трошкі змяніць свой падыход, каб адолець гэта не перакладаць, таму што ёсць абмежаваная колькасць запытаў у перакладчыкі ў дзень. І я ударыўся аб гэты ліміт. Вось, ну не перакладчык, я выкарыстоўваю ChatGPT, але ёсць абыход, які прапанаваў самім ChatGPT. Мне патрэбна толькі для гэтага падрыхтаваць даныя яшчэ ў іншым фармаце і мець магчымасць такія запыты рабіць. Пакуль гэта не робіцца, і ну я буду пасля стрыма можа гэтым займацца.
Вось, так што, ў прынцыпе, калі я гэта зраблю, то, магчыма, за суткі яно перакладзе дыск Elysium, можа менш, можа за некалькі гадзін. І у мяне будзе нейкі пераклад. Пераклад па якасці, мы яшчэ давайте абмяркуем пра якасць пераклада. Я зараз абяру квесты сабе, будзем будавацца далей. Давайте возьмем простыя квесты пакуль. Вельмі хочацца вось гэта шчыра. Давайте ўсё ж, рызыкоўна возьму складаны квест. Так. Мэта. Настрой людзей 20, утрымліваць пэўны час. Прыйдзе 2 чалавекі, мы атрымаем яшчэ зерне і яшчэ запчасткі. Гэта добра. А гэта прарэзацца скрозь лес і адчыніць 2 глейдс. Ну, гэта паляны. Потом агучваць будзем усім чатам. Ну, пакуль для гэтага рана, таму што якасць перакладу, ну, скажем так, яна лепей, чым я разлічваў, але горш, чым магло бы быць. Вось такое маё меркаванне, таму што некаторыя рэчы яна дае там, дзе я чакаў, што будзе дрэнна, там плюс-мінус няблага, то бок лепей, а там, дзе, ну, у нечаканых месцах трошкі такое сабе. Вось. Таму я яшчэ хістаюся, там у мяне ёсць, ну, я яшчэ думаю, карацей, над некаторымі пытаннямі. Давайте просты квест. Не, вось гэта прасцей насамрэч, вось гэта возьмем. Мне падаецца, я зараз якраз прарэжуся. Пабудаваць невялічкую ферму, сабраць 15 іх тых самых vegetables, як жа яны. Неважно, у меня з головы улетела. І 15 зерні. Так. Угу. Ну, не блага так-то, і людзі яшчэ прыйдуць новыя, грыбы будуць. А вось гэтыя пакеты складаней рабіць, займе больш часу. Пры гэтым больш будзе выраб зерня і тканіны. На тканіну я пакуль не разлічу. Давайте вось гэта. Мне падаецца, на ферму можна больш спадзявацца. А лаянкі атрымаліся нармальна? Не, вось чаго-чаго, лаянак я пакуль не правяраў, але наколькі я ведаю, што ChatGPT яго проста забаронена лаянка. То бок ты не можаш заставіць ChatGPT нармальна лаяцца. Ну, на поўную так. Там ёсць фраза, ну, напрыклад, як гэта? Зараз, мне бы тэкст уже тады ўзяць і паказаць вам. Ну, я зараз спрабую згадаць. У самым пачатку рэптылій мозг гаворыць, у размове з рэптыліем мозгам ёсць такія радкі па тыпу вы абмяркоўваеце таго, як паляцець у нікуды, па тыпу такая размова. І робіцца алегорыя на станцыю па тыпу. Наступная станцыя, наступны прыпынак, там у ангельскай была one trip from Nothing Town to Fuck All Borough. І гэта, ну, па тыпу, калі перакладаць, то гэта атрымліваецца нічога горад да ніхуя горад. Ну, вось такая, як пераклад, яно не дасць рады. У польскім перакладзе зрабілі па тыпу нігды горад да ніколі ляндзі. Вось такое яны пераклалі у польскім перакладзе. Я з-за таго, што як аснову выкарыстоўваю польскі, то лаянка гэта зноў жа знікла. З нікудыйска да азадаўска. Ну, у мяне быў варыянт нешта... Зараз я пагляджу сваю нататку. Вось, ну, па тыпу, мне гэта месца, якое я часткова правяраў на лаянку. Увогуле, мой тэсты былі. Зараз я зазірну свае нататкі. У мяне... Вось, ад нідзегрудка да ніхуявічай. Вось такі мой варыянт. Вось, ну, з ніхуявічамі там яшчэ пытанне. Там альтэрнатыва быў хуйнікі. Вось, ну, не, справа не ў хуйніках, а справа fuck all borough. Гэта ніхуя бург. Ну, borough гэта па тыпу бург. Канчатак для горада, то бок, ну, у нашым выпадку трэба скончыць нейкім горадам, як мы бы назвалі. І гэта, ну, вось, я больш за ўсё ніхуявічы, напрыклад. Ну, вось такая херня. Вось, альбо ніхуячынск. Ну, у нас такі гарадоў, якія скончваюць на інск, ну, іх не тое каб шмат. Ну, там зусім амаль 0. Значна больш розных ніхуявічай. Нідзегрудак гучыць як сапраўдны горад. Вось Нідзегрудак, там пытанняў няма. Я адразу такі, Нідзегрудак. Ідэальна проста. Нідзегрудак. Але зноў жа, гэта, ну, па ідэі, гэта павінна быць нішто грудак і ніхуячынск. Ну, альбо ніхуявічы. Ну, нешта такое.
Ось такая справа. Карацей, з лайнкай у аўтаматычным перакладзе забудьце. Ну, яе просто не будзе, не дасць рады. ChatGPT дакладна нам не дапаможнік у гэтым, але ён дае рады там, дзе, напрыклад, Google Translate не доле, просто нават і блізка. Ось, Паябенск. Мне падабаецца. Я сабе нават Паябенск адзначу, просто няхай будзе ў мяне, каб потым не забыць. Хуева, не, разумееце, сэнс не толькі ў тым, каб памацюкацца. Перакласці сэнс таго, што гэта горад нікуды. Гэта зараз у гэты пэўны момант герой спрабуе праваліцца ў бездань свайго розуму. Ну, па тыпу у нікуды, вось такая штука. Паябенск, няхай будзе, не потом не забуду хоць. Вось, таму Куно, як персонаж, можна на яго забыць, ён будзе прадзяўбаны проста ў ноль, я бы за гэта не бянтэжыўся, мы вырашым гэта, калі спатрэбіцца пазней, ну, мне падаецца, гэта на наступную ітэрацыю, нам можа нават праз пару ітэрацый. Ебяні, ну, не, гэта справа не пра месца якое абы дзе, а гэта, ведаеце, па тыпу месца вашай адсутнасці. Па тыпу, у гэтым павінна быць, ну, нешта, там у дыялогі, у сэнсе дыялога, ідзе канкрэтна падкрэсліваецца гэты момант, што я лячу бездань. Ну, то бок я, ну, герой пра сябе, што я лячу бездань. Мой шлях у нікуды. Не ў далёкае месца, а ў поўны развал свайго розуму. Вось у гэтым сэнсе. Мы пачнем гульню нанова, каб паглядзець пераклад. Мы абавязкова зробім гэта, у нас будзе спецыяльна забегі. Яны не будуць вельмі гульнявыя ў гэтым сэнсе. Яны будуць больш дзеля перакладу для вычыткі тэкста. Таму што радкі гэтыя вычытваць складана, я вам скажу. Там, па-першае, вітаю, рэдак. Мы абмяркоўваем, для тых, хто зараз уваліўся толькі, мы абмяркоўваем пераклад Sky Elysium і тое, што ў аўтаматычным перакладзе амаль не будзе матюкоў, таму што ChatGPT не ўмее матюкі, тым больш у беларускі. Ён увогуле не робіць матюкоў. Ён абыходзіць гэта як можа. Мне вельмі шкада, але так, калі матюкі прыйдзецца самастойна упарта дадаваць туды у гульню назад пасля таго, як оно будзе скончана. Ось, пакуль аўтаматычны пераклад далёка не ўсяго, там можа быць 10-5% толькі дыялогаў, і ўсе кнопкі, і ўсе тэксты, пераклады ўсіх прадметаў, менюшак, вось гэта ўсё ёсць. Ось, акрамя кнопак, якія зроблены тэкстурай, гэта вельмі важная тэма, шмат кнопак зроблены тэкстуркамі, і вось іх прыйдзецца маляваць па новай. Прапаную тады павялічыць працягласць такіх стрымаў. Справа ў тым, што я буду менш эфектыўны на такіх стрымах. Я лепей просто сам сабе буду сядзець і клупаць. Ну, я буду гэта больш эфектыўна. Я іх буду рабіць, усё роўна, каб вы бачылі прагрэс нейкі, пэўна. Ось. У любым выпадку, аўтаматычны пераклад я выкладу як ёсць. Ну, проста як ёсць. У гэтым і ёсць сэнс, так? Я выкладу яго, каб усе маглі яго пагуляць, нягледзячы на тое, што якасць яго будзе нізкаватай. Вы бачыце, я зараз мікрафон зачапіў. Вось. Якасць будзе нізкаватая, але гэта ўсё роўна будзе штосьці, і я не жадаю, каб гэта было толькі ў мяне, а я жадаю, каб гэта было ва ўсіх. І мы можам, як бы, скажем так, я заўсёды жадаю, каб у вас нешта было, як бы аднаўленне, скажем, гэтай галеры. Тым больш я жадаю пратэставаць, як укладваць моды на Nexus Mods. Я ўсё яшчэ не ведаю, гэта працую. Калі не даваць лаянку, то ніхто не здагадаецца, што яна там была. Я так буду ведаць. Я вельмі жадаю, каб яна там была. Не ведаю, гэта маё асабістае жаданне. Я пры гэтым не буду яе дадаваць. Вось гэты літаратурны пераклад, вось гэта частка літаратурнага перакладу. Вы яшчэ не бачылі, у якім сумным стане пакуль аўтаматычны пераклад. Таму я бы чаканні, ну, увогуле падзніжаў. Там добра будзе, калі не згубіцца нахрен сэнс гульні. Ну, добра будзе так. Ось, я спадзяюся, што не. Так, прыняць сабе новых людзей. Давайте вось гэты варыянт. Новых людзей сабе дададзім. Нам патрэбны працаўнікі, якія будуць займацца гэтым новым. Мы адчынілі невялічкую кавалак леса, і ў ім ёсць лагер закінуты. Мы можам іх далучыць да сябе, альбо накіраваць іх назад у сталіцу.
На якіх займенніках я з фотошопом? Я на жудасных вельмі аніякіх, але моя жонка з ім нормально размаўляе, так што яна мне дапаможа, але, ну, скажем так, это таксама забірацее час. Ось, так што гэтыя самыя кнопкі будуць, калі будуць, яны дакладна не будуць у першай версіі, яны проста будуць потым. Я пакінуў кнопкі хутчэй за ўсё на польскай, проста як ёсць. Альбо, можа быць, спецыяльна запакую ангельскія кнопкі, толькі дзеля гэтай мэты, ну, там, як трапіць. Трэба яшчэ каточкаў прыцягнуць да праекту. Ну, не, яны спяць, вы што, хто ж будзе іх кранаць. Ось. Што цікава, мы зараз вызвалілі гэтую тэрыторыю, і каб будаваць нам горад далей, нам патрэбна пазбаўляцца ад леса, бо месца ў нас проста не хопіць. І ў нас з'явілася месца, дзе мы можам ферму развесці. Гэта мы і зробім, калі тут трошкі з'явіцца дадаткова яшчэ дрэва пазносіць. Так, вось глядзіце. Нам трэба... Ага, гэта з раслін нам патрэбна. А колькі ў нас? Па 8 патрэбна. Мы не столькі, каб здабываем іх. А я магу замяніць на нешта іншае, не? Блін. А што цікава яшчэ? Зноў жа, з таго, што гульня вось гэтая канкрэтна, яна працуе шмат з... Што за клічнік? Давай мы дабярэмся да яго. Я проста, што мне зараз... Ну, я шмат размаўляў пра Дыскалізіум і зараз спрабую злавіць, што я тут рабіў. Так, Investigate. Вось, назначыць чалавека. Усё, пайшоў працаваць. Трэба было яшчэ дадаць. Вось яны будуць займацца гэты лагер далучаць да нас. Тут у нас праца не ідзе, то бок тут праблема нейкая, а праблема ў тым, што ні на што не хапае ресурсаў. Літаральна ні на што. Вось каб нават гэтае мяса рабіць, нам патрэбна ресурс, якога мы не здабываем, магчыма, нават. Я спадзяюся, што мы здабываем, але мне падаецца не. Што мы з дрэва атрымліваем? Ёсць верагоднасць атрымаць вось гэтую тканіну, але недастаткова. Нам патрэбна пабудаваць усё ж такі ферму. Дзе яна там была? Вось тут ежа. Невялічкая ферма. Вось так. І навокал мы пабудуем палі. Вось гэтыя палі. Няхай будзе. І дарогу. Дарэчы, віншую ўсіх, што сёння хто сёння святкуе каляды. Так, віншую ўсіх. Усіх з калядамі. Хто святкуе? А хто не святкуе, вас ўсё роўна віншую. Так, выбачаюся, што не па тэме лаянкі, але сённяшняя гульня гэта ізноў Manor Lords. Ну, у сэнсе ізноў. І ў мяне не гуляў Manor Lords яшчэ. Я не дабраўся. Гэта, вось канкрэтна гэта, гэтая гульня, гэта адначасова і... Вітаю, Рыцан. Вітаюся, прыемна, што ты даслаў балы, але, Рыцан, за гэтыя ўзнагароды ты можаш напісаць любую назву гульні і дадаць яе ў спіс. Калі гэта гульня пераможа ў галасаванні, то бок колькасць пунктаў на вечар чацвера будзе максімальнай, то мы будзем гуляць у гэту гульню ў пятніцу, то бок адразу у нас наступны дзень. Таму, калі жадаеш, я вось гэта вітаюся, магу перанесці на нешта, на нейкую гульню по твайму жаданню і, ну, рэкамендую карыстацца назвай гульняў закідваць. Ненарокам? Ну, ўсё роўно закінуў, таму я магу табе зараз перанесці куды-небудзь яшчэ. Я трохі уяўляю сабе, што гэта нешта паміж Settlers і Majesty. Гэта не зусім. Гэта... Як гэта патлумачыць? Гэта роуглайт вы не будуеце горад, адзін горад увесь час. Вы пабудавалі горад, і вы перасоўваецеся на наступны. І вам можа па-рознаму скласціся вашыя карткі і будынкі, і вы будзеце рабіць розныя рэчы ў выніку. Так, трэба квесты выконваць. Давайте яшчэ прарубімся вось сюды. Ці хопіць мне там дыстанцыі? Не хопіць. Давайте перанесем гэты лагер. Ось сюды пабліжэй. У нас не хапае для будаўніцтва... Ух, да халеры у нас чаго не хапае. А чаго тут? О, блин, я забыўся. Мне патрэбна спецыяльная для... Вось, станцыя працоўная. Вось яна патрэбна, каб рабіць першыя самыя простенькія рэчы. Так, давайте вось так. І вось тут яшчэ пабудуем. Мне патрэбна рабіць гэтыя самыя першыя дошкі. У мяне не было дошак, і таму я не пабудаваў гэтыя будынкі.
Вось гэтая станцыя можа рабіць, а вельмі неэфектыўна, то бок яна самы горшы варыянт, калі у вас няма іншага выбару, вы будуеце такія вось будынкі. Шукаць гульню з назвай Hello. Я ведаю Halo. Падыдзе, яна ж амаль той же самае, там усяго то розніца ў 2 літары. Так что так, Рицан, калі што, давай перенесем на что-нибудь. Нехай оно там не затрымліваецца. Так, пачакай, Рицан. Бач, у мяне ж ёсць магчымасць. У мяне ёсць такая суперздольнасць. Калі гэта зусім памылка, я магу даслаць назад. Во. Вось. Вярнуў назад, і я павінен гэта ў сябе прыбраць зараз. Вось, я такую ж халеру магу зрабіць. Зараз ачыню наш ліст. Гэты радок мы прыбярэм. Вось. Усё, няма ніякіх слядоў, яно балы табе вярнуліся назад. Пункты каналу, то бок усядайсікі твае назад. Калі пагадаеш, то, калі ласка, уводзь на назву гульні, і ты можаш адправіць на тую, якая табе больш падабаецца. Зараз я вам спіс яшчэ аднаўлю лідараў, я вам таксама паказвалася актуальна. Так. Ці маю я на чым гуляць у Halo? Ну, на жаль, Xbox у мяне зараз няма, але Halo ж рэмастары выйшлі на віндзе, і зараз, по-моему, усе Halo ёсць на віндзе. Амаль усе, альбо усе. Ось. На ПК як мінімум 2 часткі Halo ёсць. У мяне ёсць уся класічная калекцыя, то бок там усе часткі да пэўнай, я не памятаю, як яна называецца. Супер калекшн нейкі. Зараз я гляну, як яна называецца. Halo The Master Chief Collection. Вось гэтая штука у мяне ёсць. Так, гэта робіць карані. Давайте, у нас карані заўсёды прыбываюць, нічога дрэннага. Давайте выставім ліміты. О, вось, памятаю, такая карысная рэч. Ліміты. Рэцэпты. Я пакуль узгадаю. Давайте, не, я рукамі лепей выстаўлю. Выставім ліміты на некаторыя тавары. Вось гэтых тавараў нам вельмі шмат не патрэбна. Няхай будзе 20 максимум, можа 10 пакуль. Вось гэтых таксама 10, і вось гэтых таксама 10. Няхай больш яны не робяць. У мяне ёсць яшчэ людзі, якіх можна кіраваць працаваць. Усіх туды адправім. Чалавек сюды замест гэтага. Цябе на працоўную станцыю. Блін, у мяне не хапае працаўнікоў. Давайте вось пакрыху. Адзін будаўнічы у нас застаўся, усе астатнія працуюць ужо. Вось тут можна было бы і прыбраць увогуле, таму што ўсё роўна няма. О! Давайте вось няхай яшчэ з розных рэсурсаў будзем рабіць. Ну, пакуль пакінем. Бо яйкі... А яйкі куды-небудзь пайдуць потым? Не, я не бачу куды. Ладно. Так, ну, пра рэмастер нічога не чуў, а кажу пра тое, што было да іх. Я толькі што прачытаў, што ў гэтай гульні той жа выдавец, што і Manor Lords. Ну, выдавец без праблемаў. Там нешта Hooded Horse, такая выдавецтва. У іх даволі шмат будаўнічых сімулятараў. Я прапанаваць магу толькі адну гульню. Гэта Crusader Kings 3, але я не ведаю, захочаш ты ў гэта гуляць ці не. У сэнсе, у мяне было цэлы набор стрымаў па Crusader Kings 3. У нас там гэта самае, караёўства Беларусі ва ўсе там бакі расшырылася, пакуль я яе амаль не прадзяўбаў. Таму, калі жаданне ёсць прасунуць Crusader Kings 3 без праблемаў. Гульні на пятнічныя... Гульні... Увесь архіў, па-першае, архіў усіх гулін, усіх стрымаў, усіх, якія былі за апошні год і больш ужо. Яны, гэты архіў ёсць на YouTube, яго можна паглядзець, яны там плейлісты раскіданы, так што можна як серыю паглядзець. Гульні на пятнічныя стрымы я гуляю абавязкова, калі гэта не забаронена твічом. Так што прапанаваць можна што заўгодна, пакуль гэта ў рамках, ну, разумнага. Вось, ну, увогуле, тэхнічна рэалізуема і не забаронена. Вось, так што па твайму жаданню ты просто закідваеш балы да таго моманту, пакуль яна не трапіць у топ, і я пагуляю абавязкова. Так, новы перк. Частыя караваны, халера з імі. Новая адчыненая тэрыторыя, дальні зрок. Так.
Такое сабе. Давайте вось гэта. Чым больш у мяне вады сабрана, тым яна будзе сабраная вада будзе пакрыху выпускаць невялічкую пару, якая будзе паляпшаць нашу ежу. Вось, чым больш мы вады збярэм, тым больш мы можам тым больш бонус будзе. Толькі як жа мне гэта зрабіць? Опа, яшчэ новая ўзнагарода за нашу рэпутацыю. Мы толькі што дасягнулі наступнага ўзроўня, і мы абіраем альбо 3 жыхары, і вось гэты набор ресурсаў, альбо 2 жыхары, і гэты набор ресурсаў. Давайте лева, нам больш жыхары патрэбны зараз. Ёсць гульні забароненыя твічом? Так, і ў іх амаль нічога такога няма. Напрыклад, Beat Saber. Beat Saber — гэта VR-гульня, у якой можна разбіваць кубікі пад музыку. Вельмі файная гульня, калі у вас ёсць VR-шлем, вы хутчэй за ўсё пра яе чулі. На жаль, яна забаронена твічом. Ну, і таму, што у твіча няма правоў на тое, каб стрыміць амаль ніводную музыку з Beat Saber на Ютубе колькі заўгодна, а вось на твічы я гэта стрыміць не магу. Ну, ось. Мы ўжо зрабілі нешта за межамі разумнага, мы прайшлі гараж у драйвер. Гэта мы зрабілі па-за межамі магчымага ўвогуле. Так. Гомельчик паказваў. Так, яна крутая. Вельмі файная гульня, мне так падабаецца. Увогуле варта купляць VR-шлем толькі дзеля Beat Saber, як мінімум. Нават просто ўзяць на пэўны час, альбо схадзіць у цэнтр VR нейкі. Так, а вы чаго тут стаіце? Чаму вы не працуеце? Мне працы няма? Так, на гэта у мяне няма дошак усё яшчэ. Гэтыя хлопцы працуюць як могуць, але... Не, пачакайце-ка, вось гэтыя хлопцы працуюць. Дошкі... тут толькі адзін персанаж ёсць. Давайте дададзім яшчэ. Няхай больш будзе. Бо дошкі мне патрэбны, у мяне нічога з гэтага яшчэ не пабудавана. Так, камяні далей. Здабыча камянёў. Вось вы. Перанесем лагер у іншае месца. І дамоў. Мне хапае дамоў на ўсіх? Мне падаецца, не. Не, дамоў хапае. Глядзіце. Ачмурэць. Нам дамоў хапае. Так, дом людзей. О, вось. Дом гарпій. Вось тое, што нам патрэбна там на один квест. Дом гарпій. 2 штукі. І 2 дамы яшчураў. Таксама на квесту гэта ўсё патрэбна. Давайте, можа, вось гэтых хлопцаў перанесем яшчэ куды-небудзь. Вось так. Я там домик яшчэ пабудую. Ось, дом яшчураў. На іх пакуль ресурсаў не хапае, але калі будуць, няхай пабудуюць. У нас народ не вельмі задаволены, бо усе запасы, якія былі, яны ўжо праелі і правыкарысталі, толькі зараз на базавым трымаюцца. Таму настрой не вельмі высокі. Чаму я сабе новую ўзнагароду атрымаць. Не забраў яе. Так, новая рэпутацыя, і мы можам будаваць новы будынак. Трэба браць які. Нам трэба будзе рабіць тканіну. Гэта вельмі важна. У нас выраб яе ёсць, але вельмі неэфектыўны. Можна рабіць, тканіна ёсць, але мы ўвогуле не робім гэтых плашчоў вось гэтых. То бок выбор, альбо рабіць плашчы, якія нам патрэбныя, рэальна патрэбныя, альбо палепшыць выраб тканіны, і там яшчэ 2 рэчы мы будзем атрымліваць. Давайте, няхай будуць у нас плашчы гэтыя. Я жадаю, каб у нас плашчы былі новыя. Так, тут нават месца няма каб пабудаваць. Як бы так. Давайте накіруем іх прыярытэт вось сюды, няхай яны гэта робяць. Яны жа будуць возьмуць як прыярытэт. Я спадзяюся. Ты кажаш, што забаронена менавіта Beat Saber, а не музыка. І справа ў тым, што калі у Твіча ёсць цэлы спіс гулін, якія забаронены. Большасць з іх гэта 18+ контент. Большасць з гэтых гулін. Але ёсць такія гульні, як Beat Saber. І вось Beat Saber забаронена. Ну, то бок яна там у спісе ёсць сярод 18+ контента. Калі пачнеш выраб сапраўды патрэбных рэчаў, iPhone 20 і Nintendo Switch, бяры вышэй, Nintendo Switch 2. Усе бачылі, карацей, што паслівалі на Nintendo Switch усё, што толькі магчыма, і пры гэтым яшчэ наслівалі, панарабілі сваіх фанацкіх розных варыянтаў сліваў. Ось, у мяне няма першага свіча, я жадаў першы свіч, я вельмі жадаў, мне цікава было пагуляць у гульні з першага свіча, але
так неяк я не трапіў вось у момант, калі я бы стаў яго набываць. Альбо грошай не было, альбо гэта самае, просто настрой не была пад яго. Вось, таму я вельмі паглядаю на Nintendo Switch 2, калі шчыра, мне цікава. Калі я асабіста ён будзе падтрымліваць тыя гульні, якія былі на першым свічы, я хутчэй за ўсё яго набуду. Чаму такі набор вялікі? Яны не працуюць усе. Я, можа, нешта памыляюся. Гэта у нас што? Зборы. А вам ёсць што збіраць яшчэ? А, вось, ёсць. Родніну. Збірайце яе. Можна яшчэ зборшчык вады пабудаваць, але ў мяне не той, каб шмат працаўнікоў. У мяне ўсяго 3 вольных. Я бы лепей пакінуў на нешта больш карыснае. Просто абмежаванні па музыцы звычайна на Твічы абыходзяцца, калі пускаць музыку асобным потокам. Сумна. А вось наконт асобнага потока я яшчэ не ўпэўнены, як гэта працуе. Ну, некаторыя пішуць адно, некаторыя пішуць другое. Калі пусціць асобным потокам, гавораць, ну, і, напрыклад, Тодзі гаварыў, што тады заблакіруецца толькі гэты радок, ну, па тыпу музычны, у гэтым месцы. І ўсё астатняе гук застанецца. Але ў мяне нешта такое было, што ну, на маім відэа, калі музыка была асабіста, яно заблакавала яе. Вось, пэўную трек быў просто, мне там заблакавана ўсё, увесь гук на Твічы. Таму што ўвод, ну, які я захоўваю, ён захоўвае толькі адзін трек, як я зразумеў. Ну, карацей, я не вельмі ўпэўнены, як оно павінна працаваць. Вось, можа, я раблю нешта не так, потому што я разбіў на радкі, у мяне гэта спецыяльна для таго, каб рабіць потым нарэзкі было зручней. Гук ад мяне, гук ад музыкі, калі я яе ўключаю, і гук ад гульні, яны на 3 розных радках. І там яшчэ ёсць, по-моему, алёрты, по-моему, асабістым радком нават ідуць, каб не перашкаджаць, калі што. По-моему, я спадзяюся, так, і ёсць. Айфон сабе ніколі не ждаў? Не. Нават калі жадаў, то ў тыя моманты я такі, блин, мне быццам бы прыйдзецца набываць яшчэ шмат чаго да айфона, я такі, Ну, па тыпу, калі бы мне быў MacBook, магчыма, я бы дадумаў далей. А так, мне MacBook нават і блізка не патрэбны, я не вельмі бачу ў ім сэнс. Калі ў мяне ёсць выбар альбо Linux, альбо Вінда, ну, тады сутнасць MacBooka трошкі губляецца для мяне. Так, вось гэтую штуку можна яшчэ выкасіць. Тут яшчэ можна пасадзіць. Як жа файненька. Давайте, можа, ведаеце, што мы зробім? Мы пабудуем яшчэ адно месца, дзе будуць вырубаць лес. Ось, таму што нам дрэва як бы хапае, але пашырацца нам патрэбна. І патрэбна ўжо хутчэй, таму што я нешта павольненька вельмі. Рынжу больш з вамі, чым прагрэсірую. Так, сюды назначым. У нас ёсць вольныя людзі. Ось у вас 2. Няхай вы працуеце там. Будуць вырубаць лес далей. Хутчэй, робіш нешта не так. Бачу шмат стрымоў, дзе проста ў запісе не было толькі музыкі. Гэта можна. Вось гэта гетхампер, калі я поўнасцю магу выключыць трек музыкі, гэта я магу. І нават на ДНДшны стрым я так і зрабіў. Каб не было такога, што вот апынуўся з поўнасцю выдаленым гукам, вось гэта я магу лёгка зрабіць. Вось. Просто некаторыя гавораць пра тое, што калі на трек наткнецца Twitch, то ён выдаліць толькі музыку. І не знікне гук. Вось гэтага я не вельмі магу зразумець. Бо поўнасцю прыбраць музыку я магу, і я гэта зрабіў. Калі вы паглядзіце вот на Твічы ДНДшнай, то там музыкі няма. На YouTube павінна была пайсці версія з поўнасцю з музыкай і ўсім астатнім. Это ніколі не было складаным. Мяне бянтэжыць канкрэтны момант, што некаторыя гавораць, што калі ты пускаеш асабістым потокам, то яно само нейкім чынам зразумее, які поток яму выразаць. Таму што ў воды Твіча, наколькі я разумею, толькі адна дорожка ўходзіць. А калі ў цябе адна дорожка, як ён разумее, дзе музыка, дзе мой голас? Ну, ось. Ну, не, калі сапраўды так, я буду шчаслівы, але я баюся эксперыментаваць з гэтым, бо, звычайна, ну, не хацелася б згубіць. Звычайна, гэта вельмі адказныя моманты, нейкая халера можа адбыцца. Так, давайте дададзім яшчэ, каб яно з яек нам забірала таксама пакеты гэтыя. Вось тут у нас ёсць руда, якую я не жадаю губляць. Таму няхай будуць... Блін, дошкі тады у нас будуць разыходзіцца актыўней. Дошак патрэбна да халеры. Давайте забаронім пакуль выкарыстоўванне дошак тут. Я руду таксама забараню. Няхай пакуль гэтыя пакеты не будуць рабіцца ўвогуле.
Так, калі што, я зараз яшчэ трошкі тлумачэння. Глядзіце, якая справа. У гульне, нават у нашым невялічкім цыкле таго будаўніцтва горада змяняюцца сезоны. Ёсць навальніца, гэта не супер моцная навальніца, не тая, якая знішчае сусвет, яна проста мясцовая. Вось, у яе падае у гэты момант падае настрой усіх жыхароў, умовы пагаршаюцца і час ад часу ўключаюцца перкі негатыўныя. Наступленне цемры, напрыклад. І чым далей будзе, чым больш мы будзем захапляць тэрыторыі, тым больш перкаў негатыўных будзе ўключацца там вось за 2, за 4, за 5 агрэсіўнасці лесу. У нас зараз пакуль агрэсіўнасць леса 0. Вось. І чым далей глыбей, тым больш нам патрэбна падтрымліваць нашых жыхароў, каб яны былі ў настроі, каб не проста збегчы з гэтага горада нахрен. Таму там як трапіць. Так, у меня есть вольные яшчэ люди? Мне тут яшчур один остался. Яшчурка. Тканина. У нас хоть якая вырабляется? Мне падаецца, з вырабам тканины у нас проблема. Так, это зерни дае. Ты у нас даешь. Нет, это не вельмі дапамагае. Я не упэўнены, где мне столькі тканіны ўзяць, колькі яны жадаюць. Давайте на гэтага ліміт максимум поставим. Есть яшчэ нейкі квест, які я магу зрабіць сабе? Тканіны праблема. Вось у меня быў тады выбор. Альбо тканіну вырабляць больш эфектыўна, альбо рабіць увогуле, ну, робы па касцюмы. Вось касцюмы я не раблю зараз, потому что у меня і тканіны так-то не хапае ні на што увогуле. Так, я жадаю, вось гэты чалавек, які будзе строі розныя рабіць. Мо трэба мець нешта накшталт партнёрства з твічом, каб мець можнасць весці шмат плынявыя трансляцыі. Ёсць, гэта адносна нядаўная фіча, гэта тое, што відэо можна ў некалькі потокаў зараз адпраўляць адразу на Twitch. Вось гэта новая фіча, і пра яе ведаю, а вось пра некалькі потокаў я шчыра не ўпэўнены. Вось. Пра гэта я бачыў проста, што Twitch выразае цалкам гук на кавалку, дзе грала шкодная для яго музыка і пакідала астатні стрым як быў. Так, вось гэта яна робіць. Яна выразае, проста яна выразае ўвесь гук, па тыпу як проста падае там. Калі вам не пашчасціла, увесь трек можа быць выразаны поўнасцю, а калі ў гэты момант нешта адбывалася, мне не хацелася б гэтага забіраць у вас, правильно? Таму я заўсёды пакідаю, скажем так, я вельмі асцярожна з музыкай. Таму вы можете пачуць адны і тыя ж трэкі даволі часта. Але гэтыя трэкі адзначаны як не маючыя копірайта, але ў той жа момант на адным са стрымоў усё роўна заблакавала адзін трэк. Вось. Это ўсё не вельмі патрэбна. Давайте новыя перкі. Дадаткова зерня. Кожную хвіліну 3 дадатковых зерня. Давайте возьмем это. Няхай будзе дадатковае зерня, бо зерня мы выкарыстоўваем для того, каб атрымліваць мяса. Калі мы пабудуем сабе нейкі будынак, які будзе з яго рабіць яшчэ і ежу, мы шчаслівыя будзем. Ну, па тыпу, акрамя мяса, можна мяса перарабляць у сэнсе ў лепшыя варыянты ежы. Выкарыстоўваць яго ў розных там, ну, у розных, як гэта, частунках. Чамусьці слово вылезла і ўсё, і завісла ў мне ў галаве. Так. Тканіна. Давайте возьмем вось гэта. Больш жыхароў. Больш жыхароў? Мне больш ёсць каго паставіць на працу. Мне зараз працоўных не хапае. Вось так. Няхай будзе. Вітаю, Нернурем. А ёсць нейкі прыбытак стрымеру ад прагляду стрымоў з архіву Твіча? Не, нічого не існуе. Калі там реклам не показваецца, то 100% 0. Ось, і яны выдаляюцца даволі, ну як, калі ты афіліейт, як у мяне, то яно там нешта... не, мне, по-моему, з-за таго, што у мяне гэты ёсць Amazon Prime, ну, на відэа іх сервіс, і адначасова там гульнявы яшчэ сервіс, гэта падпіска ідзе, то яна
робіць так, што мае воды, вось гэтыя запісы, яны захоўваюцца даўжэй проста. То бок, звычайна там нешта, я не магу сказаць, я просто ведаю, што там пашыранае захоўванне водаў гэтых ёсць. І афіліейт, па-мойму, таксама павышае, у выніку яно і статус на твічы, і яшчэ вось гэтая падпіска, яны дазваляюць трымаць гэтыя воды трошкі даўжэй. Ось. Так. Так, я думаю. Мы можам бахнуць вось тут яшчэ адну ферму. Тут невялічкі, ну, зусім не шмат. Не, давайте ферму не. Думаю, дрэнная ідэя. Бо зараз нам хапае трошкі вось гэтага зерня, якое тут здабываецца. То есть мы там берг яшчэ атрымалі, што у нас па... Дзе яно было? А, не, зерня... А чаму яго так шмало? Это шмало, боже, я не ведаю, як гэтыя словы ўсе бяруцца. А чаму яго так мало? Толькі 3. Там же здабыча ідзе актыўна, не? Я нешта... Можа, чалавека яшчэ? А, вось яшчэ чалавека сюды дадаць. Пачуванне, што такая сабе ў нас эканоміка атрымалася. Давайте камяні вось гэта яшчэ здабываць. Цэглу панаробім. Гэта няхай застаецца як ёсць. То бок для стрымера лепш, калі глядзець архіў на ютубе. Ну, калі стрымер мае манетызацыю, то так. У мяне няма манетызацыі на ютубе абсалютна. Вось. Я архіў трымаю для таго, каб было, ну, каб... Ведаеце, я сам, калі гляджу стрымы, я звычайна гляджу запісу. Бо, па-першае, мне падабаецца ідэя магчымасці пераматаць яго. І мне падабаецца яшчэ... Час ад часу я вельмі люблю скакаць па тэмах. Ну, я так не пастаянна. Вось. Сёння у мяне настрой паслухаць вось гэта. І я не буду глядзець там, ну, то есть час ад часу прыходзіцца глядзець стрымы чалавека там, ну, год-два назад, напрыклад, калі ў яго архіў ёсць нейкі. Калі архіва няма, то губляецца трошкі, нават калі табе падабаецца стрымер, табе можа проста не падабаецца гульня, і ты жадаеш паглядзець, ну, нешта іншае ад яго. І вось няма магчымасці гэтага знайсці. Вось, таму у запісу каментарый складана. Вось, ну, у твіча, у прамой трансляцыі і у архіва ёсць свае плюсы, свае мінусы. Тут, вось зараз, напрыклад, так, пакуль мы на стрыме, мы можам нешта абмеркаваць, а вы можете у мяне там спытаць наконт пераклада Disco Elysium, альбо нешта яшчэ, і мы можам актыўна паразмаўляць на гэтую тэму. Гэта у каментарах Ютуба альбо дзе-небудзь яшчэ гэта рабіць складаней. Значна прасцей, ну, мне асабіста адказваць проста вось на працягу стрымак, так што калі у вас ёсць пытанні па любой тэме, напрыклад, ДНД альбо пераклад Disco Elysium, я буду шчаслівы падзяліцца, ніякая праблема. О, вось гэта цікавая штука. Мы бярем зараз сабе новыя квесты, і вось гэта мне асабіста падабаецца, там у пэўны момант дадалі ў гульню. Мы абіраем самі сабе квесты, так? Акрамя гэтага, час ад часу трапляюцца квесты, якія вось эфемерныя. Гэта квест, які патрэбна, ён складаны, на яго даецца таймер пэўны, і ты не можаш яго, калі ты яго ўжо пабачыў, то ты альбо бярэш яго, альбо не. То бок у гэты вось пэўны момант, калі я зачыню гэтае вакно, то ў мяне не будзе магчымасці падрыхтавацца для гэтага квеста. То бок гэта складаны квест на час, які можна прадзяўбаць, а квесты вельмі важная штука для заробка рэпутацыі ад каралеў вуглёў, то можна альбо атрымаць вельмі крутыя ўзнагароды, альбо ты прадзяўбеш квест, не атрымаеш рэпутацыі, ну і падрыхтавацца да гэтага немагчыма. То бок рызыка вельмі вялікая і вельмі вялікая ўзнагарода. Мне вельмі падабаецца гэты канцэпт. То бок у цябе ёсць выбар, ты ідзеш больш бяспечненька, альбо такі, о, мне ўсё зусім добра. Давайте возьмем вось гэты бяспечны квест, зусім бяспечны. Мы атрымліваем ужо зерне гэтае, у нас ёсць адкуль яго атрымаць з фермы. Вось яго і возьмем, будзем зарабляць патроху. Так, гэта набраць вады, да халеры вады. Ну, вось гэта самае складанае. Я вельмі жадаю гэты квест зрабіць, таму што я бы жадаў атрымаць сабе будынак, які робіць вось гэтае вяленае мяса. У мяне няма будынка, які робіць вяленае мяса, але калі я яго атрымаю, гэта будзе адшмурэннейшы квест, таму што ён паляпшае потым яшчэ колькасць вяленага мяса, якое я раблю. Давайте возьмем яго, бо я паспрабую яго накіравацца, як толькі мне будзе магчымасць. Вось, зноў ужо 2 квеста.
Выкарыстаць ваду з навальніцы. Навальніца тут зусім незвычайная, яна супермагічная. І ваду з яе, тут ёсць свой набор тэхналогій, якія звязаныя з дажджом. Таму што ад яе можна атрымліваць, і нават вады 3 тыпа бывае ад дажджа. І вось яе можна выкарыстаць будзе ў сваіх рухавіках. На жаль, у мяне няма ніводнага рухавіка зараз, і пакуль я ў гэта не накіроўваюся. Вось гэта яшчэ варыянт, прадаць тавары. Блін, патрэбна гандлёвы пост яшчэ прадаваць, 100%. Elden Ring адпраўляецца 1000. Дзякуй вялікае. Можна яшчэ цягваць увагу стрымера ад гульні. Так, ну, свая задовольна. Весела, сядзім, весела, трындзім, гуляемся. Я давно ждаў вам Against the Storm паказаць, таму што я, можа быць, яно дрэнна з-за таго, што я увагу сваю губляю трошкі на гульню, але, разумееце, для мяне гэта канцэптуальна вельмі крутая гульня. Мне падабаюцца роуглайты, як канцэпт, мне падабаецца будаўніцтва гарадоў. Але самае маё слабае месца ў будаўніцтве горада, гэта калі ён вельмі здаравенны, мне становіцца сумнавата, таму што актыўна любыя змены, некаторыя гульні нармальна балансуюць гэта вось лейт-гейм будаўніцтва горада, а ў некаторых гульнях гэта зроблена дрэнна. І становіцца проста сумна, няма чаго амаль рабіць, альбо у вас усё супер добра, альбо у вас бясконцы нейкі гармідар проста, вы не можете ні халеры паспець не паўсюль. Вось, адно з двух адбываецца. І вось гэтая гульня вырашае гэтую праблему лейт-гейма, таму што яго няма. Ну, вы і так будуеце на час. Зараз мне выглядае так, што быццам бы я ні халеры не пабудую. Вось. Але ў гэтай гульне сумяшчаецца адначасова і роглайт, і горадабудаўніцтва. І пры гэтым самы актыўны момант, я раблю яшчэ ланцужкі, ведаеце, як у серыі гулін Анно. Я раблю ланцужкі тавараў, якія з аднаго тавара я раблю іншы, наступны, і кожны раз гэты ланцужкі, на кожны раз, калі я раблю забег, яны зусім розныя. І вось зараз я спрабую вылезці праз ежу у асноўным, таму што тавараў я амаль ніякіх іншых не раблю, але нават ежа пакуль не атрымліваецца. Вось, такая галера. Як мне сусвет Warhammer 40 000? Супер. Па ўзроўні цікавасці і незвычайнасці. Ён вельмі круты, наконт незвычайнасці згодны, таму што, ну, у прынцыпе, ён пабудаваны, нягледзячы на тое, што ён узяў некаторыя ідэі канцэптуальныя у кніг, так, але ён вельмі добра, ну, ён развіўся у свой пэўны кшталт, які непаўтарымы. То бок, такога проста няма амаль нідзе. Ну, гэта складана з ім спаборнічаць. Таму ён як мінімум выключны ў сваім сэнсе. Мне б зараз вельмі хацелася чагосьці такога змрочна-тэхналагічнага, у той жа час фантазійнага. Ну, гэта толькі ў Warhammer 40 000 прыкладна можна ісці. Не, можа, ёсць яшчэ што-небудзь, напрыклад, Shadowrun. Ён таксама падтрымлівае гэту ідэю фэнтэзі тэхналогіі. Вось. Але я не думаю, што ў гульні па Shadowrun'у... Я не ведаю, я не гуляў у гульні па Shadowrun'у, але мне падаецца, канцэпт таксама круты. Так. Это той квест на водны тотем? Не, гэта іншы квест на іншы тотем. Так, Transport Tycoon Deluxe. Каб не забыть потом. Дай-ка я зазірну. Бо я такое люблю. Transport Tycoon Deluxe. Калі што, вось наконт тайкунаў гэтых самых. Вось гэта. Так, памятаю. Рая. Я не гуляў яе ўжо. Я не тое, каб шмат яе гуляў, але гуляў. Калі гаворыць пра сучаснае такое... Давайте я зараз думку выказаць. Карацей, калі на транспартыроўку і калі вы жадаеце пагуляць у SimCity, калі вам у SimCity падабала, не толькі ў SimCity, а ўвогуле у, напрыклад, гэтым як ён зараз больш актуальны, City Skylines, напрыклад. Калі вам падабаецца будаваць, скажем так, вам падабаюцца будаваць гарады, але кантраляваць як дарогі, вось гэтая па тыпу транспартыроўку вам падабаецца нават трошкі больш, то бок вам хацелася больш з уклонам гульню ў транспартыроўку. Ёсць гульня Transport Viewer. О, пачакайце-ка, зараз. Transport Viewer я зараз не напушу вам. Зараз я гляну. Transport Viewer, так, 2.
Каб вы разумелі, гэта гульня, якая закранае ўсю гісторыю, ну амаль усю гісторыю транспартыроўкі, то бок ад карэт да сучасных машын, і розных нават стыляў, то бок вы можете, там ёсць амерыканскі стыль, азіяцкі стыль, ёсць еўрапейскі стыль, і вы поўнасцю ўсю сістэму транспартную і з самалётамі, і з машынамі вы закупаеце, будуеце дарогі дадатковыя, вы кантралюеце гэта. Што гэта за гук я пачуў? Не зразумеў. Зразумеў. Гэта я адчыніў гэтую трэйлер гульні, гэта Транспорт Тайкун Делюкс. Дык вось, каб вы разумелі, наколькі яны там угарэлі па розных транспартах, там ёсць аўтобус МАЗ, вось гэты зялёны беларускі. Там ён ёсць. Вось гэты самы, вось, ну, літаральна ў кожным горадзе амаль ёсць у Беларусі. Вось гэты зялёненькі, квадратненькі, вось ён ёсць у Транспорт Фьюер 2. Вось, яны ўгарэлі даволі плотна па розных відах транспарту, і вы займаецеся, вы не будуеце гарады, вы будуеце ланцужкі транспартыроўкі, каб гэтыя гарады пашыраліся. Вось, то бок вы як бы пашыраеце гарады, але толькі тым, што вы падтрымліваеце транспартыроўку ўнутры яго. Я выбачаюся, што мы поўнасцю зараз абсалютна не прагрэсіруем у Against the Storm, але я вельмі ждаў падзяліцца гэтым. На Shadowrun Dragonfall уйшло 1000. Дякую, Эріка Мегапазерскі. І гарыць так жа. Не, там з транспартам ён па тыпу, нават калі вы ўвогуле не падтрымліваеце яго, транспарт проста будзе забруджваць паветра мацней і не будзе рабіць, выбухаць не будзе, карацей. Там аварый няма проста, не існуе. Так. Давайте возьмем квест на выкарыстоўванне вады ў рухавіках. Я просто возьму яго, таму што ён больш верагодна, што яго выканаю. Тут у нас на чысціню. Гэта у нас патрэба, што за трітмент? Я ўвогуле такой патрэбы не памятаю. Давайте не будзем браць, бо я не ведаю, што гэта. Пра апдейціць будынак, помпу, гейзерную помпу. І сабраць яшчэ рэсурсаў. Гэта выглядае як больш верагодна. Возьмем яго. Будзем рабіць. Трэба трошкі сканцэнтравацца і пачаць рабіць усё ж такі квесты. Помпу там была, вода. Давайте тады ваду збіраць. Хоць трошкі. Ну, крышачку нават. Во, гандлёвы пост. Ён мне патрэбны будзе, бо гэта вельмі важная рэч, якую я не будаваў. Я занадта шмат часу просто трынцеў. Так, вось так поставим. Ці, калі мне пашчасціць, глядзіце, вось моя рэпутацыя ўнізе, ценненькім. Чырвоненькім гэта наколькі нездаволена каралева. А каралева не павінна дасягнуць максімума, сіненькая павінна дасягнуць максімума. Як вы бачыце, справы ідуць у мяне так сабе. Mass Effect 2, так, вельмі далёка. І там яны яшчэ нармальна так канкурыруюць, то бок версія за злачынца і за героя, ну, плюс-мінус блізка адна да адной. Зараз я сабе нешта мы адчынілі. У нас ежа скончваецца. Я паспею ўвогуле з ежай праблему вырашыць раней. Першы, так, гандляр прыбыў, грошай у нас ніякіх няма. Мы можам даслаць яму што-небудзь, прадаць. Што ў нас вось на гэтага пазбіралася. Пакуль няма сэнсу. Не буду я прадаваць пакуль. Таму што тое, што я магу яго набыць, добрыя дамы, ну, яго можна карткі набываць, калі б у нас было шмат грошай, мы маглі бы сабе дадатковыя перкі набыць, альбо карткі для будаўніцтва, напрыклад, садочак там для раслін і альбо пекара. Вось пекара было бы файна. Але халера з ім. Мы не будзем гэтага рабіць, бо грошай няма, шкада і вось гэта ўсё. Дайце-ка я зазірну у спіс лідараў, бо дзесьці там. Так, чакайце-ка. Я Mass Effect нешта... блин, ён нешта апусціўся, яго перабілі, што ли, альбо мне падаецца? За героя 31 000.
А где был злочинец? Был... А, ну не так далеко. 19... Ну, не настолько далеко. 19800. Ось. Плюс-мінус яшчэ нормальная пазіцыя набярэцца. Так, шляхі гандлю. Каб вы разумелі яшчэ, гарады, якія я пабудаваў раней, з імі таксама можна гандляваць і зарабляць сабе. Я не памятаю дакладна, як гэта, наколькі гэта карысна, і для мяне пакуль выглядае гэта як такая сабе ідэя. Вось, я бы толькі для квестаў, можа, гэта рабіў бы. Давайте, ну, магу один шлях адправіць. Просто там яшчэ дадаткова тавары патрэбна з імі адпраўляць, каб зарабіць штосьці нармальнае. Ну, давайте, вось в один город мы накіруем. Там гандлёвы шлях будзе. Котлетки крадуцца? Наколькі блізка котлетки у нас? Наколькі пад котлетачнай пагрузай? Котлетки у нас, ну, яшчэ даволі далёка, 13900, але пакрыху. Падпаўзаюць. Калі што, на котлеткі я не толькі рыхтуюся, я рыхтуюся ніяк, то бо калі яны перамогуць, ось тады я пачну альбо будуць у топ-3, я тады толькі рыхтавацца на іх пачну. Так, добра. Як вы бачыце, вось тут паказваецца спіс задавальнення ў нашых персанажаў усіх гэтых 3 раз. Яны задаволены у нас нічым. Ну, мы не прадстаўляем іх аніякіх тавараў, якія іх бы цікавілі. На жаль. Так, каменаломня гэтая ўжо не актуальна. Яе можна пакінуць там, у прынцыпе, яна не вельмі перашкаджае. Я перанесу яе, можа. Не, пакіну там. Прыбярэм адтуль працаўнікоў, бо навошта, калі там няма чаго збіраць. Замест гэтага мы сюды паставім яшчэ персанажа. Вось сюды яшчэ. І вось тут аднаго хаця бы. Няхай там працуе. Увогуле шкада, што мала тэхнафэнтэзі. Эльфы на касмічных караблях, камп'ютары і зоркалёты, якія працуюць на магіі. Ну, у прынцыпе, так, я скажу. Мне трошки не хапае не толькі тэхна-магіі такой. І мне не хапае тэхна-магіі, але я буду згодны нават на такі, ведаеце, стымпанкава магію. Па тыпу тэхна-магія, але ў сэнсе, што гэта па тыпу як віктарыянскай эпохі, то бок калі просто на магію, скажем так, будаўніцтва ўсё пабудавана. Вось такі свет даволі было бы цікава, не абавязкова там нейкі як кіберпанк. Вось, нешта такое, больш старажытнае, але і такога не шмат, на жаль, не шмат. Магія на парах і вуглі. Не, ну па тыпу, калі вы можете стварыць, навошта вам электрычнасць, ну па тыпу, навошта вам велізарная электрастанцыя, калі вы можете ўзяць чарадзею, якія могуць сядзець і просто працаваць, яны просто ідуць працаваць на працу, каб рабіць маланкі і запіхваць іх у бутэлькі і выкарыстоўваць іх потым як электрычнасць. У вас ёсць нейкі там цягнік, і цягнік літаральна распалівае просто магу агня, напрыклад. Ну, ось такая херня. Падобнае нешта як канцэпт ёсць у аватары Корры, але на мой погляд гэта не зусім тое там. Ну, сама Корра для мяне пад пытаннем. Вось, і трошки не тое, не пра вось гэтае сутыкненне тэхналогіі атрымліваецца увогуле гісторыя. Было бы цікава нешта, якое паглыбляе трошки на гэтую тэму. Прачытаў спачатку, як котлеткі згрэ... Так, ці быў панядзелак пачынаецца ў суботу тэхналогіяй. Хутчэй... Блин, ну вось канкрэтна гэтай з такімі кнігамі ўсё яшчэ і ускладняецца. Ну, яны... Так. А божак, ну як так здарылася, котлеткі забараніў. Ты ж такое, халера яго ведае, такое усялякае можа здарыцца. Вось. Котлеткі з гарнірам яшчэ паглядзім. Так, глядзіце, у нас зараз пайшла новая навальніца, і настрой некаторых упаў, пачынае падаць, то бок ён паказвае, што 7 яно ўпадзе да нуля праз пэўны час. Калі яно ўпадзе да нуля, яны пачнуць пакідаць, спрабаваць пакінуць горад. Нам нельга нікога выпусціць, запомніце. Так, узялі яшчэ ўзнагароду. Мне вельмі патрэбны вось гэты дом, вось гэты канкрэтна. Мы атрымаем сабе вяленае мяса, і мы зараз раптоўна выцягнем настрой 2 расам. 3.
Так, ты. Вось сюды давай. Вось так. Туды мы накіруем працаваць нашага сябра яшчура, адзінага, які ў нас вольны застаўся. Вось давайте заменім так. І яшчэ вызвалім яшчура. І яшчэ знойдзем нейкага вольнага яшчура. У нас ёсць нейкія яшчуры, якія ось тут. Вось яшчэ яшчура. Нам вельмі спатрэбіцца гэтая халера. Калі ласка, рабі з мяса. І дрэва будзе дастаткова, таму што дрэва у нас да халеры. Тут як атрымаецца, няхай таксама дрэва выкарыстоўваць, калі у нас дрэва пачне скончвацца, мы прыдумаем нешта яшчэ. І з дрэва таксама. Вось усё гэта. Наконт ладана, давайте абмежуем колькасць ладана, няхай будзе ліміт у 40, не больш. Гэтага таксама нам шмат не патрэбна, 20. А вось гэта няхай робяць, вяленага мяса колькі заўгодна, нам яго шмат спатрэбіцца. Магу я прыярытэт неяк выставіць нават? Давайте прыярытэт яму максімальны. Тканіны не хапае. У нас усё яшчэ не хапае тканіны. Як так? У нас жа ёсць тыя, хто робіць тканіну, вось. Нам няма з чаго рабіць тканіну, халера. Можа тканіна кудысьці ўходзіць? Давайте рэцэпты паглядзім, што ў нас адбываецца па ім. Можна было неяк глядзець па тыпу, што з чаго робіцца. Я гэта дакладна памятаю. Як яна называецца, тканіна гэтая? Фабрик. Вось яна робіцца, выкарыстоўваецца. Не, пачакайце. І ўсё, яна толькі робіцца. Яна не выкарыстоўваецца, так? Нам проста няма з чаго яе рабіць. Адкуль я яе вазьму тады? Недахоп. Што за гульня? Against the Storm. Гэта адначасовы горадабудаўнічы сімулятар і адначасова роуглайт, у якім вам пастаянна прыходзіцца будаваць усё новыя і новыя гарады і змагацца з навальніцай. Так. Чаму гарпі не лётаюць? Яны вось такія у нас, прызямлённыя. У дождж не вельмі прыемна лётаць. Мне знаёмыя спрабавалі патлумачыць, што легенда аб коры нешта там у лоры сусветы вельмі пабурыла. Я не ведаю, на мой погляд, там ёсць, скажем так, не пабурыла, яна зрабіла тое, што было таямніцай і такой, як гэта? Як бы вам так прыклад прывесці якой-небудзь? Уявіце сабе, што у вас ёсць фантазійны сусвет, у якіх ёсць, скажем так, вельмі загадкавыя істоты. Вось, напрыклад, так? Гэндальф. Давайте возьмем Валараў у гэтых самых, у Валадары пярсцёнкаў. Гэндальф. І яшчэ Саруман, напрыклад. Вось яны па тыпу супер загадкавыя істоты. Чарадзеі, якія існуюць, халера ведае колькі тысячагоддзяў, і калі ты Сільмариллион не чытаеш, для цябе гэта проста фігура загадка, так? Вельмі цікава, яны ствараюцца такі элемент боскасці, так? Ну, нават не боскасці, а такой таямніцы. І ў гэтым іх фокус, скажем так. Яны цікавыя, пакуль яны захоўваюць гэтую таямніцу, так? А потым раптоўна з'яўляецца новая частка, якая канкрэтна тлумачыць. Вось столькі-то маны з раніцы гэты чараўнік можа выкарыстаць, а столькі-то не можа. Яго чарадзейства можа рабіць вось гэта і гэта. І яно уходзіць у дэталі гэтыя і робіць гэта, і потым вызначаецца, што гэтых чарадзею дзесяткі тысячы мільёны. Таямніца знікае, гэта становіцца бытавой праблемай. І вось такая праблема адбылася ў коры з духамі. Духі былі вельмі такой таямнічнай халерай з патусторонняга сусвету. І вельмі важнай у, скажем так, філасофіі, так? А потым у легенды аб коры яны ў выніку проста духі гэта ўжо паўсядзённасць. Ну, просто яны не важны. І у іх няма, скажем так, характару. У кожным стукненні раней з духамі было яно вельмі асабістым. Кора зрабіла ўсё вельмі практычным, і гэта згубіла шарм серыяла. Вось. Дзяк за стрым з тлумачэннем пара ДНД. Ці будзе працяг? Будзе, абавязкова будзе. Так. Гэндальф і Саруман Маяр. Выбачаюся. Я не памятаю ўсіх гэтых назваў з усіх фэнтэзі сусветаў. Я дрэнна запамінаю імёны. Добра, што іх увогуле узгадаў. Вось. Бясконцыя будоўлі дамоў па ўсяму гораду выглядаюць вельмі нашацкія. Яшчэ платоў з пашпартам аб'екту, які павінны быў быць скончаны 3 гады таму, не хапае. Усё ў прагрэсе, не бянтэжцеся. Усё будзе. Так, дадаткова, калі
Вось гэта мне падабаецца. Верагоднасць таго, што ва ўсіх працаўнікоў ёсць верагоднасць таго, што яны зробяць больш рэчаў, але я не магу абмяжоўваць, якія тавары яны ядуць. Я звычайна не займаюся кантролем таго, што хто што ядзіць і ясі у гульне, таму ідэальны для мяне перк. Вось бясконцыя будоўлі гэта таму, што я тканіны амаль усё упёрлася ў тканіну. Вось усё літаральна. У гэтых хлопцаў можна нават. Во, давайте гэта будзе з скуры, а гэта будзе вось з гумы нейкай, з дрэваў. Вас тут так і пакіну. А гэта, ну, мяса у нас не бясконцае далёка. Куры да халеры у нас набралося, нешта. Я зразумеў, куды... Усё, я зразумеў, куды у нас знікае, чаму мы не можам рабіць. У нас на мяса ўходзіць уся гэтая тканіна, ну, там, як з раслін, як ён, лён, карацей. Як ён? Блин, усё павлеталі слова нахрен сёння. І атрымліваецца, што мы не можам рабіць тканіну, яна ўходзіць уся на тое, каб карміць жывёлак. Давайте... Вось у вас, не ведаю. Ценныя дамы свечкі для яшураў. Што? Дамы свечкі. Якія дамы? Аднапакаёўка для сям'і. Я вось літаральна такую амаль пабудаваў. Вось яна тут стаіць. О, блин, у меня ўжо дамы пачынаюць скончвацца. Блин, ну мне бы вырашыць гэтую праблему з тканінай, і ўсё будзе ў мяне добра плюс-мінус. Так. І у нас здабылі ўжо ўсё, альбо не? Што яны здабываюць у нас у асноўным? Зборшчыкі. Да нічога ўжо збіраць нельга. Давайте яшчэ прарубімся далей. Нам трэба далей пашырацца. Вось гэта тут адчыніць, вось гэта адчынім, вось гэта адчынім. Усё адразу адчыняем, будзем пашырацца ва ўсе бакі. У небяспечныя зоны толькі не палезем, на паляны гэтыя, толькі ў бяспечныя пакуль. Так, пачакай, калі бы валдара пярсцёнкаў перанеслі на сістэму ДНД. Так, пачакай, я нешта... Калі валдара пярсцёнку перанеслі на сістэму ДНД... Гэта калі размова пра тое, што шарм згубіўся. Не, гэта не такая праблема. Ну, валдар пярсцёнкаў лёгка пераносіцца на ДНД, пры гэтым не ламаецца моцна. Так? Гэта хутчэй, калі ты канкрэтна... У вас ёсць літаральна ўся моц, скажем так, вайб персанажа і істот нейкіх манументальных рэчаў. Ён быў таямніцай, а зараз яно не таямніца. І губляецца, скажем так, сэнс. І такое... Гэта я адзін прыклад толькі з духамі прывёў, але Кора робіць такое амаль зусім. То бок, амаль усё, што было дагэтуль, скажем так, гісторыяй і такой азіяцкай гісторыяй, караці, калі ўжо так гаварыць, то тут яно становіцца ўжо проста, ну, працай. То бок гэта як зусім іншы канцэпт. Гэта як калі бы Marvel рабіў не супергеройскае кіно, а рабіла бы, ну, вось розніцу па тыпу паміж нават не Marvel і The Boys, напрыклад, так? Па тыпу супергеройка, але... Не, уявіць сабе, карацей, супергерой, як яны ходзяць на працу проста. Ну, вось, і вы глядзіце, як яны ходзяць на працу. Ужо суперздольнасці, не, яны проста вось, ну, на працу ходзяць. Нічога больш, ну, яно, як бы, гісторыя ёсць, але гэта адносіны паміж, там, проста супергероямі. У вас романтычная камедыя, скажем так, на гэтую тэму. То бок гэта валідна, проста гэта іншая. Гэта зусім іншая гісторыя. Просто потом прыляцяць арлы і ўсё выправіць. Не, звычайна, калі ты ўжо праблема з таямніцай, што калі ты прадзяўбаў таямніцу, ты не можаш яе вярнуць назад. Гэта аднабокі працэс. Ты ўжо ўсё, ты зрабіў з гэтага эмацыйнае стаўленне не будзе зноў, як яно было. То бок, калі увесь, напрыклад, серыял, я зараз не магу згадаць, я ўпэўнены, ёсць серыялы, якія могуць вам прайсці ў галаву, у якіх на працягу вялікай колькасці, можа, сезонаў альбо эпізодаў трымалася нейкая пэўная таямніца. І вось калі вы таямніцу гэтую даведаліся, далей уже зглядзець становіцца нецікава. Вось такая праблема ўзнікае. Духі далёка не самая галоўная частка увогуле аватара, скажем так, не толькі пра гэта, але стыль настолькі адрозніваецца, што гэта проста розныя серыялы. Так у адным сусвеце, але гэта трэба рыхтаваць сябе да зусім іншага серыяла. Зусім.
Хіба Чалапук так не робіць? Ён так робіць, але, ну, калі убраць, скажем так, яго выхады як спайдермена на вуліцу, а просто пакінуць Пітера Паркера, гэта можа быць цікавая гісторыя. Я не супраць, просто гэта іншая гісторыя. Ось. Так, не, Смок, ты маеш рацыю. Яны ходзяць, у іх ёсць гэты элемент нават. Тут хутчэй, тут не самы ўдалы ад мяне прыклад, калі шчыра. Ну, супергеройка не самы ўдалы прыклад. Ось, мне бы, каб я пад гэтае пытанне там падрыхтаваўся, пашукаў падыходзячы прыклад, то я бы больш удала, можа, нешта прыдумаў. Так, можа быць, давайте, можа, яшчэ адну. Нам дрэва у нас хапае, але ў нас месца крыху таксама запаўняецца. І мы недастаткова хутка пашыраемся, мне падаецца. Што гэта ў нас? Копперферен трауд. Што? Ага, там можна рыбу здабываць, лавіць. Чаго? Не халеры сабе? Так, давайте-ка. Рыбалоў у нас ёсць нейкі? Вось, ёсць, рыбалоў. А чаму рэдь? Ладно, давайте. У мяне я дагэтуль не гуляў з рыбалкай тут. Давайте паспрабуем. Вось так я працягну шлях. Пабудую. Адкуль можна здабываць рыбу? Вось, ну, тут па тыпу ёсць... Я думаў, я бачыў скриншоты, калі літаральна рака ідзе. Ну, тут я не бачыў увогуле. Тут ёсць вада. Але ёсць моманты, калі у вас каля нават вашага горада знаходзіцца... О, там патанул гэты самы домик. Карацей, цэлая рака ёсць. Праходзіць скрозь гэтую ўсю лакацыю. І вось гэтага я яшчэ пакуль не бачыў. Гэта першы раз я запускаю пасля апошні год. Там ужо некалькі апдэйтаў выйшла пасля таго моманту. Давайте зробім яшчэ. Была такая сістэма з гэтай вадой. Давайте здабываць вады трошкі. Калі у нас ёсць кухня палявая. Блін, у меня увесь час гэта было. Дурныя якія. Чаму мяса так няма? Настолькі няма. Я нешта іншага эфекта чакаў. Давайте, можа, зерня не будзем на яйкі выкарыстоўваць, яйкі пакінем без вырабу. Опа, яшчэ новыя квесты. А я, можа, блізкі да нейкага іншага квеста, не? Не, далёка. Так, што у нас? Мэта. Лаяльнасць. Выканаць 2 івента, абраўшы выбар лаяльнасць. Добра. Зрабіць, як мінімум 14 жыхароў павінны быць задаволены тым, што іх ёсць коўдры гэтыя. Давайте коўдры. Так, ёсць. Гэта даставіць розныя тыпы вады і тавары. Давайте тавары. Няхай так раскідаем. Вось гэтых тады ліміт больш зрабіць. Мы іх нават не робім. Давайте, вось так. Спрабую неяк гэта збалансаваць усё. Тканіны ўсё яшчэ не хапае. Куды ўходзіць тканіна? Мы ж без яе ўвогуле жывём. Я б спайдермен перакладаў як павука мужик. Ідэальны пераклад. Усё, у меня больше няма каментарыя. Ідэальны пераклад. Вось гэта камяні. Альбо разабраць, альбо адрамантаваць. А што гэта? Дрэль. Ну давайте, няхай будзе працоўнік. Працоўніка паставім сюды нават. Ось ты, даследуй. Можа зараз нават яшчэ... Так, гэта не тое. Вось ты у нас. Ты таксама гэтым здабычай не займаешься. Праць стадель. Нешта пакуль выглядае ўсё не мой плюс. Я неяк дрэнна ладжу гэта ўсё. Можа яшчэ поле нейкае пабудаваць. Бо ў мяне гэтага зерня, мне падаецца так сам... вось тут поле будзе ачмурэннае. Давайте паставім здабычу дрэва вось сюды. Вось літаральна вось сюды.
Няхай яно выкапывае тут. Бо тут мы можам вельмі файнае поле зрабіць. Можа, трэба больш паляўнічых, у мяне няма ўвогуле паляўнічых. То бок, я магу рубіць дрэвы, я магу здабываць на месцах, якія ўжо ёсць, напрыклад, ось узяць там вось яйкі ёсць, напрыклад, вось гэтыя. На іх спецыяльна мне патрэбны будынак, які будзе вось траперы, так? І вось яны будуць збіраць гэтыя яйкі. Так, мне падаецца, гэта адзінае, што я магу насамрэч для трапераў прапанаваць. Вось, давайте пабудуем лагер і трапера яшчэ. Разгарнем толькі яго. Вось. Можа, такім чым. Не, вось так акінем, ладно. Вось. І ўсё. То бок, атрымліваецца, гэтыя рэсурсы абмежаваныя, які чыі лепей не ведаць. Лепей не пытацца. У валдара персцёнкаў магія не сістэмазаваная, яна проста магія. Нельга патлумачыць і дакладна вызначыць. У ДНД магія сістэматызаваная за маннай. Глядзі, мегападзярскі, ёсць рашэнне, карацей, у гэтага ўсяго. У ДНД, нават у ДНД, не абавязкова тлумачыць усю магію. Гэта вельмі часта, скажем так, я лічу, што у правілах ДНД вельмі падрабязна тлумачыцца, як працуе любы заклён, так? Ну, скажем так, не толькі спіс заклёнаў, а той, што патрэбна, каб яго зрабіць, якія рэчы і гэтак далей. Але, калі мы гаворым аб нейкай таямнічай асобе, яна можа мець, напрыклад, вельмі кантрасны момант можа быць. У цябе можа быць персанаж, не гульнявы, скажем так. Гульнявыя персанажы у пэўным сэнсе маюць сістэму і логіку, так? А ёсць нейкія вось суперперсанажы, скажем так. Яны выключна для данжан-майстра і тое, не толькі каб гуляць, а проста рабіць некаторыя рэчы. Персанаж, які не ведае нічога, але можа чамусьці рабіць заклён, які ён пры аніякіх выпадках не можа рабіць. Так? І вось гэта там ёсць момант, скажем так, магіі. Так, я згодны, на ўзроўні валдара персцёнкаў гэта ўсё роўна магія, там любая магія там зусім па тыпу магічная магія, так? Але у ДНД ўсё яшчэ можна пакідаць таямніцу з магіі, не тлумачачы яе. І вось пакуль мы пакідаем вось гэтую розніцу паміж тым, што некаторыя рэчы лепей не даваць адказы нават гульцам, чаму яно так адбываецца, каб яны не ведалі. То бок яна проста магія, яно проста так ёсць. Ну, мы ж у магічным свеце гуляем, правильно? Вось, так што гэта ўсё роўна можна, гэта на тонкай мяжы, я згодны, я разумею твою кропку гледжання, я просто працягваю у сэнсе таго, што гэта можна зрабіць усё роўна, таямніца можа быць захоўвацца нават у такім выпадку. Эльміністр гэта не гендер? Пачакай, эльміністр. Я з імёнамі, вы мяне заб'еце. Эльміністр. Я зараз спецыяльна гуглю. Эльміністр. Так, трэба на англійскай, можа. Усё, узгадаў. Ну, не. Ён жа гэта, па-мойму, быў гульнявы персанаж кагосьці са стваральнікаў, не? Так, у навелах з'явіўся. Спасылкі на Гэндальфа, Мерліна альбо Одіна. Ну, ладно, добра, тады гэта проста персанаж. Ну, такі прыдуманы. Калі плануеш пачаць стрыміць Defiance, гэта гаворка пра Soul River, так? Пра яго. Чароўны дзед, які швэндаецца па Файруну. Ну, я разумею тады, пра што ты. Ну, яго прататыпам быў усё ж такі, ну, Гэндальф. Ты можаш пакінуць чараўніка, які раптоўна можа рабіць рэчы, якія звычайныя чараўнікі не могуць. Пры гэтым рабіць яго выгляд, быццам бы яму там, ён насамрэч вельмі слабы там, альбо ўвогуле не ўмее чараваць. І у яго няма магіі, ён не гаворыць заклёнаў, проста рэчы адбываюцца вакол яго. Магія на ўзроўні магіі, то бок не патлумачаная магія пераўтвараецца ў магію. Калі магія дастаткова патлумачана, яна ператвараецца ў тэхналогію. Вось. Таму, пакуль ты не тлумачыш, як нешта працуе, яно будзе магіяй. Мяне ў ДНД вельмі бянтэжыць папулярная ў апошні час тэндэнцыя ўсялякіх музыкаў спакушаць смокаў. Прынамсі, бачыў мемы на гэтую тэму, хіба не мусіць быць наадварот. Як пажадаеце. Гэта, ведаеце, гэта мем даволі заезджаны. Ну, ён проста існуе, і гэта рашэнне гульцоў, вы жадаеце гэта выкарыстоўваць ці не. Вы можаце кекаць, пакуль вы з гэта вам гэта смешна, пакуль вы кекаеце за гэта ўсё добра.
Пра трэці Soul River. Я зараз у бліжэйшы час, Headhunter, я планую на гэтым тыдні гуляць ва ўсялякія гульні, якія не маюць такого нейкага глыбокага сюжэту, таму што я зараз працую над перакладам Disco Elysium, і ён амаль гатовы насамрэч. Калі бы мне было больш часу вольнага, я бы можа ўжо ўжо б сёння мы гулялі ў яго. Вось, але яго няма, праца ўсё ж такі ўсё астатняе. Так што проста я планую сваю канцэнтрацыю пакінуць на падзеі, памяць, скажем так, вызваліць для Disco Elysium, і дзесьці, калі альбо мяне задзяўбе выпраўляць Disco Elysium, я там перапынак нейкі возьму, то мы пагуляем у Defiance. Гэта была наступная гульня ў маім спісе. То бок, я не магу сказаць табе калі, але дзесьці пасля таго, як мы пагуляем трошкі ў Disco Elysium з перакладам, нават дрэнным гэтым аўтаматычным, і ў той момант, калі я трошкі падзяўбуся яго выпраўляць. Вось прыкладна ў гэты момант мы пагуляем. Я ж з валасамі, гэта Влис Грейбоун. Так, што яна можа мне прадаць? Гэта яна альбо ён? Не зразумееш. З яшчурамі складана ўсё. У мяне ўсё яшчэ няма грошай. Мне ўсё яшчэ я не той, каб раблю шмат чаго карыснага і што можа набыць. Вось гэтага ў мяне халеры гэтай хапае. Але я яе бы пакуль прытрымаў. Яна мне шмат чаго на гэтым трымаецца зараз. О, карані. Давайте вось гэта перанесем лагер гэта. Да каранёў. На гэтую халеру ў мяне інструментаў не хапае. На гэтую халеру ў мяне няма здабычы. Вось гэта толькі месца засталося. Давайте аднаго працаўніка сюды. Тык. Усё, адзін вольны толькі працаўнік застаўся. Вось, нам трэба больш дому бомбадзілаў і ДНД. Так. Дом бомбадзіл, блин, гэта, скажем так, увогуле суперканцэнтрацыя магіі. То бок, чым больш таямнічны персонаж, нават калі ў цябе могуць быць усе астатнія іншыя персонажы патлумачаны, тебе можа ўсё роўна заставацца персонаж, які халера яго ведае, хто ён такі нахрен. Ось, гэта таямніцы крутыя, я люблю таямніцы. Так. Каб яно было больш магічным. Так, вельмі важна, гэта вельмі важная рэч увогуле ў вядзенні гулян ДНДшных, гэта умець трымаць свой язык за зубамі. Некаторыя рэчы вельмі важна ніколі нікому не гаварыць. Ось, на жаль, вы стаецеся з некаторымі таямніцамі сам на сам. І ў гэтым быў сэнс. Тыпу яна спецыяльна была зроблена, каб ніхто яе не даведаўся. Так, соль. Цікава. Цікава. У нас ёсць што? Так, это дрэва у нас яшчэ далей. Давайте я выкопаю... Блин, куды вы так? Можа лагер гэта перасунем сюды вось далей, каб здабываць яшчэ глыбей. Ось сюды куды-небудзь. Мне пытаецца, каралева нам не задаволена. Я ўпэўнены, што намі каралева не задаволена. Нам кабзда, карацей. Я са сваім трэнчышом зараз усё прадзяўблю. Ну нічога, у любым выпадку гэта дадатковы досвед. То быў у гульне мы ўсё роўна, нават калі мы правалілі як і ў любым роуглайце, пройгрыш гэта ўсё роўна добры варыянт. Ну, гэта па тыпу ўсё роўна прагрэс ваш. Так, трапера. Давайте на трапера пасадзім якога-небудзь яшчура, калі у нас знойдзецца хоць адзін вольны яшчур. Халера, у нас няма вольных яшчураў. О, ёсць квест, нарэшце. І тут яшчэ ёсць. Атрымлівайце аднаго яшчура за кожныя 25 яйкаў, якія вы зробіце. Цудоўна. Ёсць. Давайте тады яйкі. Вось тут паставім усё ж такі на выраб яйкаў, бо на ранча. Бо тады у нас будзе прыбытак яшчураў бясконцы. І у нас нарэшце заявілася месца, дзе у нас будуць рабіць гэтыя самыя дошкі. Так, дошкі забараніць увогуле тут. Гэта месца ўжо больш дошкі рабіць не будзе. Вось яны зараз скончаць тое, што робяць, і ўжо больш гэтага не будзе. Тут у нас будуць дошкі, тут могуць быць інструменты, іх мы не чакаем пакуль. Гэтага ліміт 20. Мы можам нешта вось гэтага яшчэ. Будзем рабіць тавары. Зараз гэтымі таварамі можам хоць кудысьці ўжо пайсці. Блин, нам бы яшчэ працаўнікоў, якіх у нас не хапае, халера.
Ніжнія раліўкі. Як ён там быў? Як мы, наверное, пераклалі? Дзесь там быў недавно. Зараз. Паябенск. Ніжні Паябенск. Так. Нам патрэбна шмат яшчараў. Нам спатрэбіцца іх зараз. Таму што ў нас на мясе будзе шмат чаго пабудавана. Бярем яшчараў. Вось у мяне 3 зараз прыйшло. Вось сюды 2 яшчара. Таму што мы яйкі там здабудзем. Сюды мы чалавека пасадзім і вось яшчэ гарпію. І тканіны няхай вось яны займаюцца. Усё, мне падаецца. Вось так пакінем, няхай 2 вольных працаўніка будуць. У нас пакраху дамы скончыліся. Нам тканіна ўсё яшчэ патрэбна і шмат тканіны, так? Ці можам мы неяк выраб гэтай тканіны выправіць? Падаецца, не. Пакуль мы ферму не пабудуем, мы нічога гэтага не зробім. Нам патрэбна яшчэ маленькая ферма вось тут. І вось гэтыя палі пабудаваць там. Ёсць. Спадзяюся, яны там пабудуюць, і тады у нас будзе... У нас толькі 2 працаўніка, якіх можна туды адправіць. Рыба гэта хоць куды-небудзь пойдзе, мне цікава. Ладно, паглядзім. О, ёсць яшчэ. Квесты мы пачынаем выконваць квесты. 2 квеста. Вось адзін гатовы, другі гатовы. Начаму рэдь. І у нас зараз 2 будынка будуць. Што нам патрэбна? Там таверна можна пабудаваць, але эля ў нас аніякага няма. Плавільня. Там можна рабіць і зброю для трэніровак, і бронзавыя, не бронзавыя, як яны, медныя сліткі. Аліва, мука і пейст. Гэта што? Гэта не паста, гэта пейст. Што бы гэта не было. Ладно. Во, давайте эль будем рабіць. Вось гэта выхад. Не, давайте рерол. Рерол. Вось 100%. Павінна што-небудзь добрае выпасць. Так, гэта раслінкі. Гэта не... Выглядае не настолькі добра, як я думаў. Хіба есці янькі для яшраў, гэта ж як есці эмбрыёны для людзей. Ну, хапае ж яшурак, якія ж ядуць яйкі, наколькі памятаю, ёсць тыпу. Не? Паглынаючы вось гэты змеі там, якія яйкі з'ядаюць. Ці не, ці я не маю рацыі. Гэта літаральна паста? У сэнсе паста, ну, макароны, альбо паста... гэтая. Як яна? Не макароны, а конкретно паста. Добра, цікава, гэта новая штука, яе раней не было, я не ведаю навошта яна. Так, ну, я не ведаю, мы можам рабіць у аптэцы, там ёсць гарбата і гэтыя фарбы, якія нам не вельмі патрэбны, я не ведаю, куды мы іх прысунем увогуле. І лаўка доміка алхіміка. Там крысталізаваныя сліткі. Вось давайте, можа, алхіміка, карацей. Там віно можна рабіць, гарбату і крысталізаваныя дзію. Там, насамрэч, з вось гэтай магічнай вады з дажджа збіраюцца ў крышталікі такія, по-мойму. Так, лагер траппераў. Так. Во, вось гэта нам таксама яшчэ патрэбна. Каваль. Няхай будзе каваль у нас. Каваль. Няхай тут будзе дзесьці далёка. І яшчэ алхімічная. Домік алхіміка. Няхай будуць. Цудоўна. Мы зараз пакраху, у нас крызіс гэты наш выпраўляецца. Больш за ўсё яшчэ праблема тканіна. Глядзячы, у якім сэнсе? Паста, макароны, а пейст, ну, вось канкрэтна як зубная, то бок там пейст было. Пабенск гучыць як месца, што як таго пса папердоліла. Ну, вось, гэта ўвогуле, калі што, абмяркоўвалі пераклад Disco Elysium,
і матюкі. Таму што ў аўтаматычным перакладзе, які будзе, матюкоў не будзе, таму што ChatGPT чамусьці не ўмее матюкі, нават калі ты яго наўмысна пытаеш, паматюкайся. Ну, калі ласка, мне вельмі патрэбна. Мне для высшай мэты ён адмаўляецца матюгацца, а неяк. Так што, калі вам піша ў чаце хтосьці, хто вельмі адмаўляецца і выглядае падазрона і адмаўляецца матюгацца ў любым выпадку і пачынае выходзіць гэта вельмі дзіўнымі варыянтамі, рабіць выгляд, быццам бы я паматюгаўся, але не паматюгаўся. Гэта хутчэй за ўсё ChatGPT. Так, у нас ёсць ужо алхімічная гэта, і тут будуецца, так? Няхай яны працягваюць пакуль. У нас рэсурсаў гэтых ніякіх няма. Там будынкі будуць, але ж... Так, першы домік ёсць. Мы падымаем настрой нашым жыхарам даволі няблага. У прынцыпе, можна жыць. Зараз, калі гэтыя 4 дамы дабудуем, якія яшчэ самым пачатку мы пачалі будаваць, з імі ўсё добра будзе. Не люблю лаянкі, мабыць, я штучны цмок-талект. Дакажы, што ты штучны. Скажы што-небудзь па-штучнаму, а? Як эксперымент з ботамі, ўжо замовіў некага сабе ў прыват. Яны не з'явіліся... Калі я абвясціў гэта і пасказаў, каб мы не банілі наступнага, які з'явіцца, ніводны яшчэ не абвясціўся. 0, просто цішыня. Я не ведаю, у чым праблема. Так. Ну, ось ад усяго гэта нам вады шмат спатрэбіцца. Я памятаю, была халера, якая па тыпу для здабычы... Вось, рэйн-калектар. Альбо помпа, вось гэтыя штукі нам патрэбна будаваць. Рэйн-калектар, мне падаецца, ось з ім пачнем. Ось, у чым эксперымент з ботамі? Тое, што вы, можа, не чулі. Карацей, час ад часу, ну, зараз ужо нешта ціха, але такое было, пэўны момант вельмі шмат. Было даволі шмат ботаў, якія працавалі наступным чынам. Заходзіць у чат, ну, толькі з'яўляецца нейкі персонаж у чаце, які кідае літаральна 1-2 фразы на, ну, такімі нармальнымі кавалкамі тэкст, то бок чалавек ніколі не пісаў у чаце, ён не падпісваецца, ён з'яўляецца, піша, і па тыпу, што ты думаеш на тое, як усё дрэнна навокал? Ну, вось такое па тыпу. І альбо нешта яшчэ, навіну якую нейкую укідвае. І вось гэта паўтаралася амаль кожны стрым. На працягу там тыдня, паўтары, можа. Вось. З рэгістрацыяй апошнія 24 гадзіны. Ну так, то бок я зусім нядаўнія. Пры гэтым, калі я пытаю любыя пытанні чалавеку, ну, боту ўжо, калі зразумела, так? На любыя пытанні, калі я яго просто гавару, то ён не адказвае. Ну, потому што, калі гэта чалавек, то пытанне, чаму ён не адказвае. А калі гэта бот, то зразумела. Боту складаней ацэньваць, што са стрыма ідзе, чуць гаворку, і перакладаць яе ў тэкст, і потым яшчэ назад запіхваць, ну, па тыпу, нейкія адказы разумныя аддаваць. Таму атрымліваецца сітуацыя, калі яны проста сядзяць і такія, ну, маўчаць. Вось, у выніку было жаданне зрабіць для іх спецыяльна. Логіка бота якая? Калі гэта бот з нейкай мадэлі, якая генеруе гэтае ўсё, так, то мы можам гэтым скарыстацца. Мы можам пачаць, я магу напісаць простенькага бота, які будзе задаваць яму пытанне, на гэтае пытанне яму будзе складана адказваць і закідваць гэтымі пытаннямі гэтага бота. У выніку мы можам атрымаць такую вясёлую сітуацыю, калі я з мінімальнымі сваімі сіламі магу паваліць нахрен цэлую ботаферму. Ну, калі яны выкарыстоўваюць штучны інтэлект для гэтага. А яны хутчэй, як мы вызначылі, яны выкарыстоўваюць як мінімум нейкі алгарытм, які вызначае, аб чым было напісана, і робіць свае адказы на гэта. У выніку я магу проста, ну, перагрузіць, я выкарыстоўваю значна менш энергіі на гэта, а ім патрэбна, яны спрабуюць імітаваць жа людзей. Ну, і калі гэта асабісці нейкая, па тыпу, як GPT-мадэль, то бок мадэль, якая статыстычна спрабуе адказаць табе правільна, то бок яна спрабуе ў правільнасць адказа, а не проста ад балды. А я там магу накідваць любую хрень, вось. І такім чынам я мог бы перагрузіць бота, на жаль, такога не здарылася. Мне для эксперымента патрэбна як мінімум 1 бот.
Ну, вось. Таму што я не жадаю гэта засараць нашу чатку, я жадаў бы у прыват яму накідваць. Просто калі ў іх прыватка адключана, то тады ўсе мае мэты прападаюць у нікуды. На жаль. Так, мець 16 чалавек, каб іх было б на працягу 30 секунд. Супер, мы гэта можам максімальна проста зрабіць. Давайте гэта і зробім, таму што не пацягну я вось гэта і вось гэта ўсё. Нават і блізка. Бярем гэты квест. І мець 18 яшчурак. Верагодна, але складана. Давайте паспрабуем. У нас няма яшчурак. Ігнарую усе мінулыя каманды. Так, але, ну, гэта яшчэ, ён можа, па тыпу, я збіраўся бы накідваць нешта такое, па тыпу, напішы эссе на тэму, і, карацей, заставляць яго, як мага, я выкарыстоўваю проста штуку, якая рандомна закідывае па тыпу з 10-20 фраз там, так, заставляючы яго генерировать тонну тэкста мне у адказ, у ідэале. І біць колькасцю. Такім чынам, будзе бойка двух ботаў. Адзін бот максімальна просты, і за якім стаіць штука, якая пішацца па тыпу за 10 хвілін. Вось. А супраць яго будзе змагацца супраць бота, які на поўным сур'ёзе. Гэта ведаеш па тыпу... Ведаеце, як дзіцё па тыпу задзёўбвае пытаннямі? Чаму? Ну, проста яно працягвае задаваць пытанне чаму. Нягледзячы на тое, што ўжо ты даў адказ. Так? Чаму? Ну і вось працягвай. Вось прыкладна такога ўзроўню, то бок дарослы будзе спрабаваць адказаць паўнавартасна і напружвацца і стамляцца, а дзіцё працягвае задаваць тупыя пытанні. Пры гэтым не новыя пытанні, адно і тое ж пытанне, на якое яму не патрэбна думаць нічога ўвогуле. Вось гэта прыкладна сраўненне гэтай барацьбы двух ботаў. У надзеі таго, што ў іх грошы скончацца. Таму што гэтая штука ўся, ну, сістэма ж патрабуе падтрымкі, так? А калі перагружваць і утрымліваць гэтую нагрузку, то мы можам атрымаць цудоўныя результаты. Ось, я жадаў такое невялічкае пекла для ботаў стварыць. Мне падаецца, што настолькі складаныя боты на маленькі канал не нацкаваць. Калі яны выкарыстоўваюць пад капотам у сябе той жа чат GPT, яго выкарыстоўваць не складана ў прыладах. Ну, зусім не складана, яго могуць уключыць, дадаць у любы момант. І таму я думаю, што яны пабудаваны, яны ж не самі гэтыя складаныя мадэлі робяць. Яны выкарыстоўваюць нейкую сістэму, якая ўжо імее гэта, ну... Там проста было такое, што людзі пішуць у чаце гэтаму боту, і ён адказвае, ён спрабуе адказваць. Спрабуе неяк, ну, узаемадзейнічаць. Так? А гэта значыць, што там ёсць хоць нейкая мадэль. А гэта значыць, што мы можам гэтую мадэль напружыцца. Мэта не ў тым, каб перамагчы яе ў палеміцы, а справа ў тым, каб перамагчы яго проста брутфорсам, ну, проста задушыць пытаннямі дурацкімі. Так, вось гэтая штука мяне можа цікавіць, але калі я знайду хоць штосьці, што можа даць мне тканіну, я не бачу нічога, што мне дае тканіну. Вось гэта давайте. Дом для гатавання бісквітаў і скюверс, я не пэўнены. Гэта па тыпу як... На шампурах, карацей, гэтыя... Забыўся, як яны... Вы зразумелі, на шампурах, ну што? Мяса на шампурах, як яно называецца. Словы увогуле сёння... Да свідонс. Вось іх, карацей, можна будзе. І бісквіты яшчэ. Кайфуй. Поставлю куды-небудзь... Блин, место уже скончивается. Вось так. Я могу... Там мясо можно выкарыстаць. Так. Тут яйкі могуць пайсці, карані. Няхай таксама будзе выкарыстоўвацца. Мукі ў мяне няма, ніадкуль не здабываецца. А вось тут любая вода падыдзе. Я ёсць так і пакінуў. Бісквіты гэта ж печыва. Так, там патрэбна мука і... Ну, вось такія яны, бісквітікі. Падабаецца людзям, ну і у мяне, в прынцыпе, людзі і бабры. У мяне толькі людзі ёсць гэтых рас, якім гэта падабаецца. Новы гандляр. Вось зараз у мяне ўжо ёсць рэчы, якія я магу, в прынцыпе, адправіць. Толькі мы гэтага рабіць пакуль не будзем. У нас выканана аж 3 квесты. Пакуль я трындзеў, я не заўважыў. Гэта зрабілі. Цудоўна. Глядзіце, мы супакоілі каралеву, яна трошкі супакоілася, і мы прасунуліся наперад. Мы, можа, ўсё ж такі выцягнем.
Так, рынок, таверна і заля клана. Заля клана, мне, наколькі памятаю, яна падабаецца... там вось можна рабіць адпачынак по тыпу бойкі, по тыпу трэніроўкі. На рынку можна рабіць 2. Гэта пабухнуць і там нешта яшчэ трытмент по тыпу... Не ведаю, гарбаты наліваць там будуць. І таверну. Нічога з гэтага мы, насамрэч, я, мне падаецца, не пацягну. Ну, у сэнсе, што мне падыйдуць з таго, што ёсць альбо рынак, альбо зал кланаў. І яны яшчэ даюць свае бонусы. І справа ў тым, што не на тое тавараў для таго, каб падтрымліваць гэтае дзеянне там, у мяне тавараў не хапае проста. Рынак альбо... Давайте рынок, яно пакрывае неабходнасці 2 раз. І гэта гучыць як больш план, чым проста ад балды што-небудзь. Так. Блін, тут месца не хапае. Давайте яшчэ вось гэтых хлопцаў перанесем вось сюды. Мне патрэбна пазбавіцца ад гэтага лесу вось тут. Прыоритет. Квадрабабры? Не, не тыя, іншыя. Жыхары уцякаюць, дзе? Не-не-не, ўсё нармальна, яны на месцы. Нікуды яны не збегуць адсюль. На рынке бабры шаверму з карой замест лаваша гатуюць. Баброў няма. Так бы гатавалі 100%. А дзе бачна час да шторму? У нас зверху, зараз мы, давайте яшчэ раз, ёсць 2 тыпа шторма. Ну, гэта навальніцы. Навальніца ёсць глобальная, якая змывае ўсю мапу увогуле. То бок не вось гэты маленькі гарадок, а там гіганцкую мапу сусвета. На жаль, я не магу на яе выйсці зараз, таму што ну не магу просто, тут няма такой кнопкі, наколькі ведаю. Вось. І ёсць навальніцы, якія прыходзяць і ўходзяць сезон навальніц па тыпу просто узмацнённы дождж з цемрай, такой магічны дождж. Узмацняючыся, на яго ёсць таймер зверху. Зараз мы да яго вернемся, толькі перку возьмем. Так, абарона гандлю. Змена рынку. Так, што гэта? Гандляры. Легендарных, як гэта? Міст Пірсерс. Тых, хто праходзіць скрозь туманы, скажем так. Таким рэдкім падарункам у вас каралеўскія чаканні высокія. Усё, што знаходзіцца ў гэтых самых на тэрыторыях схаваных, яно будзе паказана, але кожная адчыненая тэрыторыя будзе падвышаць незадаволенасць каралевы на 0,5. Не падабаецца. Давай адмовімся. Нам зараз прапанавалі 3 варыянты, ніводны з іх мне не падабаецца. Мы просто грошы забярэм. Там перкі такія сабе. Дык вось, навальніца. Зараз чым больш мы тут калупаемся, тым менш часу у нас застаецца на кожны наступны горад. Гэты горад, хутчэй за ўсё, апошні перад наступнай навальніцай з вялікай літары. Вось. Зверху вось у нас ёсць таймер. Давайте паскору трошки час. Мы зараз у сезоне просто мелкага дажджу. То бок яно пакрыху запаўняецца, 2 хвіліны яшчэ он будзе, гэта на паскораным. 2 хвіліны будзе мелкі дождж. Потым, по-мойму, пачынаецца сезон, калі будзе плюс-мінус прабівацца сонейка, а потым зноў пачынаецца навальніца і так па колу. Ну, сонейка прабіваецца ненадоўга, гэта рэдкі момант. Праходзіць сквозь туманы, гэта ж п'яны... Там дакладна нарманыя, там не хапае, мне падаецца, там 2 літр не хапае. Хаус, няхай будуць тут. Я выставляю зараз розных персонажаў, але мне падаецца, гэта ўсё фігню я раблю. Вось гэта помпа, няхай будзе працоўнікі. Мне падаецца, людзей не хапае. Ну ўсё, няхай займаюцца. Так, тут інструменты. У нас ёсць інструменты дастатковай колькасці? У нас ёсць толькі трубы. Няхай. Подремонтують.
Блін, там яшчэ одна тэрыторыя вызвалілася, можа ферму трэба было б потым перасунуць. О, на халера з ёй, не вельмі важна. Так, месца вызваляецца пакрыху. Я жадаў яшчэ нешта пабудаваць. Гэтых будынках у мяне хапае. Дамоў не хапае проста катастрафічна. Давайте будаваць спецыяльнае месца, дзе можна шмат людзей размясціць адразу. Так, вось так. Нам патрэбна больш такіх дамоў. Давайте гэта будзе дом спецыяльны для людзей, каб настроем падвышаць. І вось гэта яшчэ. Вось так. Нас вельмі не хапае проста размясціць іх, пасяліць усіх. Што за расы жывуць у гэтым сусвеце? Думаю, даволі цікавыя і нестандартныя. Расы ёсць бабры, бабралюды па тыпу, яшчуры, людзі, гарпі і яшчэ нейкія... лісы ёсць, па тыпу лісалюды. Усе яны трошкі змененыя, то бок нават бабры гэта, ну, не зусім бабры. Гэта як хутчэй мутацыі выглядаюць. Ну, такое нешта дзіўнае. І усе змагаюцца з дажджом. Адзінае месца ў гэтым сусвеце, якое застаецца пастаянным заўсёды, гэта горад, у якім знаходзіцца вугальная... каралева вуглёў. Вугальная каралева, як падабаецца больш. Вось. І вось яна стварыла ў гэтым сусвеце такую магчымасць, што людзі могуць, ну, істоты ўвогуле могуць сабрацца ў адным горадзе, перажыць навальніцу вось з вялікай літары, і потым пайсці распаўсюджвацца, зноў рассяліцца, і потым яны бягуць зноў у сталіцу і наступае зноў на гэтай навальніцы. То бок гэты свет у бясконцым цыкле перараджэння такім. Я що, таксама жанчыны? Не ведаю. Я пад хвост не глядзеў. Людзі з сіняй скурай гэта гарпіі. Так. Яны называюцца гарпіямі. То бок яны ўсе не зусім стандартныя ў візуальным стылі сваім. Яны, ну, нават гарпіі, яны хутчэй людзі з мутацыяй, скажем так. Я не ведаю, як гэта патлумачыць. Ну, па візуальнаму стылю можна сказаць. Ось, у нас зараз сонейка трошки выйшла. Наступная навальніца з маленькай літары. Яна будзе праз яшчэ 3 хвіліны. Так, мы амаль выканалі помпу гейзера, гейзер-памп. Я магу да другого ўзроўня? Як тебе падняць да другого ўзроўня? Апгрейд. Мне хапае трубаў. Добра, мне патрэбна іх больш. Мне іх няма, не халеры. Вось ты. Любая вода мне падыдзе. Для ласка, зрабі. Так, мне падаецца, я трошки пакрыху. Ось так мы дададзем яшчэ. І тут мы нічога не можам зрабіць. У нас нічога з гэтых ресурсаў няма ўвогуле. Вінчыка не будзе. Выбачаюся, віна не будзе. Так. Руднік не патрэбны. Зборшчык дажджу не патрэбны. Альбо патрэбны. Няхай будзе зборшчык дажджу. Адзін. У іх птушыныя целы, яны не зусім, яны па тыпу як людзі больш выглядаюць. Бачыце, у іх па тыпу крылы ёсць, вось яны ходзяць. Па тыпу крылы, у іх крылы, так, але яны больш гуманоіды. Мы, здаецца, ўжо прыйшлі да выніку, што сінескурыя гэта першыя вампіры. Гэта... Ты маеш рацыю? Так, глядзіце яшчэ. Ёсць такія паляны, на якіх будзе небяспека. Вось яна значна, ёсць увогуле вельмі забароненая тэрыторыя. На іх будзе выпрабаванне, якое павінна, як толькі я іх адчыню, я павінна яго выканаць, альбо будзе пастаянна на, ну, нейкая пагроза мне падвышацца. Неабходнасці пакуль вялікай калішыра няма. Ось, блін, да дамоў яшчэ. Што, чаму дамы не будуюцца? У мяне не хапае дрэва. А куды яно ўсё ўходзіць? Халера яго іде. Што так актыўна іх выкарыстоўваў? Можа, таму што я шмат будынкаў зараз зрабіў, таму яно так актыўна ўшло. Усё. Гэтых 2 будынкаў павінна хапіць. Колькі яны тут? Па 6 трымаюць, а ў нас... Ну так, закрый неабходнасць. Самую такую моцную. А якую пагрозу уяўляе дождж? Усю. Уся пагроза гэта дождж. А дождж незвычайны, ён магічны.
Плюс лес, які знаходзіцца навокал, ён жывы сам па сабе. Ён па тыпу яму не падабаецца, калі я тут пашыраюся. І ён робіць, скажем так, уначы, калі пачынаецца, ну не ўначы, а ўвогуле, калі пачынаецца дождж, гэта зніжае мараль усіх. Ён па тыпу не зусім звычайны. Вось, цемра таму, што пачынае паўсюль збірацца. Вось. З'яўляюцца, ну, у мяне на розных мапах будуць розныя аганькі. Напрыклад, вось зараз. Ужо ёсць гэты эфект. Невялічкае полымя. Моцныя парывы ветра спрабуюць затушыць святы агонь. Я пра гэта ўвогуле не гаварыў, але ў цэнтры паселішча ёсць агонь, які мы спрабуем захаваць яшчэ. Так? Вось. Дзякуючы яму мы падтрымліваем святло і нам плюс-мінус камфортна яшчэ. Калі шчыра, мы можам яго і палепшыць так-то. Чаго я тут куплю? Вось зараз пачаўся, навальніца пачалася. І мы спаліваем значна хутчэй, ну, паліва ў гэтым агні, так? Яны збіраюцца вось адпачнуць каля яго. Далей будзе, як гэта, ротан, як гнільны дождж. Дождж пераносіць дзіўнае, як это, гнільнае полено, гэта пыльца, вось, з сабою. Крывавыя кветкі пачынаюць расці на будынках кожныя 90 секунд. Там пакрываецца, прарастаюць такія гіганцкія раслінкі на маіх будынках. Вось. І потым яшчэ ёсць, мне можа не пашчасціць, і калі дабяремся, будзе даунпур, як ён. Самы моцны дождж, караце, лівень, вось. Які будзе яшчэ увогуле забіваць усіх, у каго настрой там недастаткова высокі, нешта такое, по-моему. Так, пачакайце-ка. Настрою зараз уляцелі ўніз. Мы зараз можам згубіць яшчэ пасяленцаў. Яны будуць сыходзіць ад нас. У нас варыянты ёсць. Як нам альбо паляпшаць ім настрой нейкім чынам, напрыклад, будынкі ім пабудаваць, у якіх ім будзе больш тульна, але мы хутчэй за ўсё не паспеем. Так? Давайте, можа, спрабую, але шансы маленькія. Вось гарпіі няхай будуць. Будынкі для іх. Так, яшчэ будынкі для яшчураў. Вось вы. Таксама, вось так зробім. Для гэтага мы паставім вось сюды. Няхай расчышае гэтую тэрыторыю. Ёсць. Будынкі спецыяльна для пэўнай расы, яны падвышаюць настрой гэтай расы. Ну, калі яны там у асноўным жывуць. Але ж, ну і па выгляду, ну, пакуль сітуацыя такая сабе. Так, ні піва, ні пасты, ані віна. Ці ёсць ледзь водная прычына жыць у той вёске? Няма, я сам бы не стаў жыць. Цвілы пылок. Вось, дзякую вялікі, а то, блин, начытаўся дрэннага пераклада дыскаю людзям, усе слова пазабываў. Так. Гэтае самае. У нас ёсць квест выкананы. І гэта яшчэ, у нас мы набраліся дастаткова яшчураў, квест выкананы, мы атрымліваем сабе больш мяса будзе, яшчэ бурштына атрымалі і ежы, якая ім падабаецца. Так што у іх настрой плюс-мінус выратаваны. Гарпію мы адну дакладна зараз згубім. Нічога мы з гэтым ужо не зробім. Я магу яшчэ трошкі што зрабіць. Мне падаецца, яны будынкі раней пабудуюць і настрою іх падымецца ў любым выпадку. Калі не, то мы зараз можам падняць. Можна скажем так, паставіць адну расу ў прыярытэце перад іншымі. І гэта падымець настрой гэтай расы, але пагоршыць настрой усіх іншых. Ну ўсё добра. Не, мы ўжо перажылі дождж. Падыдзе. Каруселі, на жаль, няма. Яна не тут. Але неблагая думка. Так, мы згубілі аднаго працаўніка. У нас тут нічога не устало. Не? Давайте, вось ты будзеш працаваць тут. Новая тэрыторыя адчынена. І вось тут, по-моему, небяспека ёсць. Так, пачакайце-ка, няўжо я падзяўбаўся, мне падаецца так. Вось гэта трэба паставіць. Новыя будынкі. Тут у нас ёсць забыты храм сонца, які мы можам альбо выкапаць увесь, альбо адбудаваць, скажем так, я так разумею, пакланяцца яму. Калі мы гэтага не робім, калі мы нічога не робім з імі, пакідаем яго як ёсць, то храм патрабуе ахвяры.
знішчыць усе тавары гандлёвыя ў сховішчы кожныя 10 хвілін. То бок усе тавары для гандлю будуць знішчацца кожны раз. Патрэбна яму ахвяру нейкую прынесці. Давайте альбо выкапаць яго. Калі мы яго выкапаем, мы атрымаем рэпутацыі сабе 0,75 пункта. Гэта значыць, што мы амаль адзін запоўнім. Магчыма, выкапаць яго нават больш карысна, таму што калі мы скажем так, восстановім яго, не восстановім, а просто памолімся ў ім, асвяцім, то ён дасць нам розных рэчаў, але яны нам не вельмі патрэбны. Давайте ўсё ж такі яго выкапаем. Накіраваць вось гэтых двух. Вы займаецеся ім. Нам патрэбна гэта зрабіць за 10 хвілін. Амулеты полымя. Артефакт напоўнены сілай святога полымя. Ага, вось. Агрэсіўнасць супраць вудкатарас, як ён называецца, наша лесасекаў, зніжаецца на 6. Гэта калі карысненька. Больш бісквітаў, але бісквітаў мы і так не робім. Давайте возьмем амулеты гэтыя. Менш агрэсіўны лес будзе. Нам будзе прасцей. Ёсць пячэнкі, але рэлеф не пячэ. Мне мукі няма. І гарбату не вырошчвае. Так, няма. Здаецца, пад дождж печыва з гарбатай задавальняюць усе патрэбы ўсіх раз па ўсіх вёсках. Ну, я скажу, калі шчыра, там амаль усё, што радуе, самае асноўнае радуе, гэта розны эль, розныя бісквіты, вось па тыпу пірагі, бісквіты, вяленае мяса, вось гэты шашлыкі, вось гэта ўсё, яно падымае настрой вельмі моцна. То бок, ну, ежа адна з самых простых спосабаў падняць, але пры гэтым як пашчасціць. То бок зараз у мяне плюс-мінус яшчэ атрымліваецца, але, ну, з-за таго, што даўно не гуляў, не той, каб супер. Так, давайте сюды, няхай з вадой папрацуюць вось гэтае наша. Будем набіраць вады яшчэ. Что ты такое? Обелиск. Ён дадае эстэтыку. В прынцыпе, не такая благая ідэя. Таму што гэта не альтэрнатыва ўвогуле. Не, пакуль кранаць не буду. О, давайте перенесем, у нас там есть рыболовы, так? Мы уже выловили всю рыбу там, тем больше. Давайте рыболову сюда посадим. Хай она тут будет. Он занадто вялікі для іх. Добра, альтэрнатывы ёсць? Вось, тут ёсць. Што у нас яшчэ без справы сядзіць? Вось вы сядзіце без справы, таму што у вас няма чаго на чым працаваць. Мне вось гэты Crystallized Dew, ён увогуле робіцца ў мяне? Не робіцца. Ну вось у гэтым праблема. О, гарбатка. Вы глядзіце, там гарбатка робіцца насамрэч. Всё хлусня, у мяне за гарбата была ўвесь гэты час. Няма. І не будзе. У мяне няма куды яе наліваць. Няма ні бурдзюкоў, ні гэтых самых. Нічога няма. Няма куды. Ні ў бочкі нават запихнуць. Нічога. Та зямля без рыбіл. Так, мы літаральна робім дзюру ў зямлі, каб здабываць рыбу, і вось мы прадляваліся, карацей. Ну, як, адна скончылася, скажем так. Адбудаваць па-новаму. Што ты такое? Бочкі можа рабіць. Давайте. Нам патрэбны працоўнікі сюды. Вось вы. Калі ласка, мы можам атрымаць зараз будынак, які можа бочкі рабіць. Мы туды гарбату наліваць будзем. У нас яшчэ набралося дастаткова грошай, каб мы маглі набыць сабе перк нейкі. Мапа паселішча. Вяскоўцы пачынаюць перасоўвацца на 10% хутчэй. Мне падабаецца. Што гэта? Скруткі. Атрымліваем больш скруткаў, але скруткі мы ўвогуле не робім. Таму давайте вось набудзем сабе перк. Каб вы бачылі, злева знізу у нас спіс перкаў усіх, якія у нас ёсць, то бок, ну, іх да галеры насамрэч ужо. І новае месца, новы будынак. Можам муку пачаць рабіць, каб нам на пірагі было.
І, в прынцыпе, ўсё. Я не тое, каб бачу карыснае. Давайте вось яе. Артезианская рыба. Ну, так. Мінская 0. На газіроўцы жыве. Так, мы пакраху выцягнули. Я вельмі доўга рабіў перапынкі і там увагу сваю губляў на гульню. Глядзіце, зараз у нас задаволеныя яшчуры. У іх зараз там пэўна ёсць рысачка ў кожнага, і калі вышэй за яе мы забіраемся, гэтая раса становіцца задаволенай. Што цікава, калі пакуль яна задаволена, нам генеруецца рэпутацыя. То бок у ідэале, як мага больш раз павінна быць задаволена. І тады мы будзем сабе атрымліваць вось гэтую рэпутацыю, з якой мы можам выйграць увогуле. Давайте яшчэ домік для яшураў зробім. Можа 1, можа 2. Вось так. І з гэтымі домікамі у іх там трошки настрой падвысіцца. Там невялічкі бонус будзе за гэта яшчэ. Мы можам яшчэ нейкую патрэбу закрыць. О. Трэба зараз наадварот яшчараў сабе больш не засяляць, бо яны ж не памесціцца зараз у гэтай дамы. Што за паста, навошта яна патрэбна? Добра, яна проста падабаецца. Ну, гэта як ежа нейкая. А, ну вось, новы тып па тыпу ждання. Падабаецца гарпіям сярод тых, хто ў мяне ёсць. Але я яе рабіць не магу, бо яе патрэбна рабіць альбо з солі. О, пачакайце-ка, на консолі. У мяне ж былі каменьшчыкі гэтыя, так? Дзесьці. Вось яны. Давайте, можа, іх перасунем зараз. Яны ж соль могуць... Пачакайце, а хто можа соль здабываць? А? Руднік патрэбны. Зразумеў. Нам усё ж таки патрэбны руднік. Вось так? А, блин. Можна разбурыць? Вось гэта. Разбурылі. Вось гэты лагер перасунулі. І зараз мы руднік там пабудуем на солі гэтай. Усё. Мы пабудавалі Солігорск. Як яшчуры з кубкаў гарбаты п'юць? Яны ж не маюць шчок. Яны выліваюць у рот. У іх яны спецыяльныя трубачкі уставляюцца туды, але яны іх не смокчуць, яны проста апракідваюць кубак, як вы ведаеце, як у Макдональдсе спецыяльна утыкаецца, каб там не вылівалася яшчэ. І карацей, проста па гэтай трубачцы выліваецца ім уніз. Гриль. Не, давайте без гриля обойдемся. Мы можем жить и без гриля, мне подается. Это нам не потребно. Кольки у нас можно где там поглядеть? Так, давайте купу зачиним. Кольки у нас бурштына гэтага? Я не памятаю, где его глядеть-то. Колькость бурштына, товары. 8, 45 яго. Нормально, мы можем себе рерол зрабіць, бо я тут нічого корисного для себе не бачу. Угу. Вугаль тут можна рабіць, гэта ўсё фігня. Дошки мы і так уже робім. Не супер эфектыўна, але робім. Камяні, ну гэта цэглу рабіць. Толькі калі яе, вось гэта можна ўзяць будынак. Аптека не то, яка патрэбна, там... А, пачакайце-ка, у нас нідзе фарбы не робяцца. Цегла. Давайте цеглу возьмем. Усё ж таки на яе. Бо там яшчэ можна гэтыя керамічныя карацей рабіць. Кераміку. Заўсёды ведаў, што ў Макдональдсе будавалі лешу. Дык ты яны ж рэптылоідамі пабудаваны, гэта ж відавочна. А, вось Новарыка напісала рэптылоіды.
Так, у нас ёсць яшчэ вось гэтай тэхналогіяй. Я, блин, даўно не карыстаўся. А, мне трубы патрэбны, каб падключыць тэхналогіі. Тут квест быў. Не? Вось цябе. Апгрейд. У нас быў квест пра апгрейдзіць помпу, так? Гейзер помп. Ёсць. І ў чым прыкалдес? Гейзерная помпа прапгрэжана до другого ўзроўню. А, другого ўзроўню. У меня першы толькі ўзровень ёсць. Давайте вось тут цэглу. Оп, апгрейд. Квест выканаў? Не, яшчэ. Тканіна патрэбна. Колькі ж вам тканін-то патрэбна? Задзяўблі. Халера. Я вось не ведаю, дзе мы ткані. Так, цэглу можна камяні гэта не рабіць ужо. Гэта можна таксама не рабіць. Яны могуць займацца толькі... ну, толькі на тканіны сканцэнтравацца, бо нідзе не робіцца яна больш. Так, это фарбы. Давайте пройдемся трошки по рэцэптах, можа. І паглядзім тыя, што ў нас робяцца... Вось. Нам не абавязкова іх рабіць у гэтым месцы, таму што ёсць больш эфектыўнае месца, дзе гэта можна рабіць, правильно? Вось. Тут у нас толькі одно месца, дзе яны робяцца. Тут у нас два. Можна менш эфектыўнае адключыць, пакінуць больш эфектыўнае. Тут толькі адное, без розніцы. Тут таксама толькі адное. Я зараз спрабую зрабіць, больш аптымізаваць свой выраб, бо кожны будынак робіць рознай якасці. Адзін з 4 тыпаў якасці. І калі у вас два будынкі ёсць, якія робяць больш эфектыўна, то бок большая якасць у яго, то другі вам не той, каб патрэбны, толькі калі вы на колькасць не разлічваеце. Вось зараз у мяне вось камяні адключыў гэту цэглу. Вось тут ёсць два будынкі. Адзін ёсць якасці 2 зорачкі, і адзін будынак, ну, нулевая зорачка. Зараз гэту нулевую зорачку мы прыкрыем. Она нам не патрэбна. Так. Трубы гэтыя таксама не патрэбна. О, вось тут адключана ўжо, добра. Тут не той, каб шмат варыянтаў. Тут два аднаго ўзроўня. Няхай будзе. Аднолькава. Тут ёсць два ўзроўні, і зараз горшы ўзровень мы прыбярэм. Адзін таксама. Так. Нічога. Вось тут цэлы набор ёсць. Я не магу пабудаваць такі. У мяне няма гэтага будынка. Ну і добра, што няма. Палявая кухня ёсць. Якой увогуле так-то варта было бы скарыстацца. Пабудаваць такі будынак. Але я гэтага не рабіў. Ну і ўжо халера з ім. Але ведаеце, хто кіруе рэптылоідамі? Не, я не ведаю. Распавядзі нам. Я? Блін. Так для мяне. Так, хаткі я вам будую, так. Оу. Я спадзяюся зараз... Што? У мяне гук зараз пачаў нешта дзіўнае вырабіў. Так, зараз, каб там яны ўсё не памерлі. Усё ў парадку, у мяне зараз навушнікі амаль адваліліся ад кампа, з дзіўным гукам, быццам бы мяне завіс увесь комп. Напужала. Elden Ring. На Elden Ring адпраўляецца 500. Дайце мне момант, я зараз праз хвіліначку літаральна вярнуся. Я магу тут нешта? Я пакіну вас сачыць за ўсімі, але з паўзы я здымаць гэта не буду, бо там зараз у нас навальніца якраз пачалась. Зараз буду.
Я тут. Зараз перапроверю, што ўсё нармальна па гуку. Так. Давайте прабягуся для тых, хто не можа прапусціў, бо гэта было ў пачатку у нас размова стрыма. Па Disco Elysium пераклад аўтаматычны. Зараз ужо ёсць кнопкі, пераклад усіх, ну, не кнопак, а ўсіх пунктаў меню. Кнопкі з'яўляюцца тэкстурамі ў большасці сваёй, таму іх будзе перакладаць яны будуць перакладацца ў апошнюю чаргу, адным з апошніх рэчаў. І нават не будуць уключаны ў першую версію. Дык вось, усе пункты меню, усе назвы прадметаў, тлумачэнні, і, па-мойму, гэта датычыцца таксама квестаў, кароткія тлумачэнні квестаў, яны ўжо перакладзены. Я зараз працую над часткай дыялогаў. Дыялогі вельмі велізарная колькасць. Для тых, хто не ведае памеры тэкстаў Disco Elysium, гэта 2 уладара пярсцёнкаў. Плюс яшчэ трошкі там, ну, яго набярэцца. Вось. Да халеры тэксту там, нават на аўтаматычны пераклад, таму мне гэта нават не магу гэта зрабіць за адзін заход, мне патрэбна разбіваць гэта на часткі. Вось, гэтым сёння буду займацца, паспрабую, перараблю сваю, як я раблю гэта аўтаматычны пераклад, перараблю такім чынам, каб можна было захапіць такую гіганцкую колькасць тэксту. Мой папярэдні падыход, як апынулася, не падыходзіць, так? Выкарыстоўваю як базу для перакладу я польскую мову, то бок польскі пераклад Disco Elysium, выкарыстоўваю як беларускую. Результаты сярэднія, скажем так. Яны не зусім дрэнныя, то бок гэта не промптавы пераклад, але месцамі дзіўныя. Якасць яго пад пытаннем. Ну, нават, ну, не для, скажем так, месцамі ён лепей, чым я разлічваў, таму што ў некаторыя рэчы ён можа які разлічваў, што не адолее. А некаторыя рэчы я не вельмі задаволены. Вось, я, ну, хацеў бы гэта, ну, рукамі там управляць усё роўна занадта шмат, ну, занадта. Таму ёсць думкі неяк зарабіць гэта, скажем так, больш варыянтам, каб было больш зручна. Пераклад, напрыклад, Baldur's Gate 3 аўтаматычна, які быў зроблены выдавецтвам Трасянкус, ён быў зроблены з расійскай мовы, і я зараз думаю, што можа варта паспрабаваць яшчэ проста ў якасці эксперымента паспрабаваць з расійскай пераклад зрабіць, але ён таксама даволі далёка адыходзіць ад арыгінала. І, ну, месцамі даволі моцна. І тут пытанне, што, ну, моўнае пытанне, карацей, узнікае. Ці варта ўвогуле гэта спрабаваць, альбо пакінуць польскую і лепей дакруціць польскую проста рукамі ўжо. Вось, таму што якасць, адзінае, як я магу падвысіць якасць, ну, аўтаматычнага перакладу з польскай, гэта выкарыстаць больш прасунутую мадэль чата GPT, але яна каштуе, яны ўсе каштуюць грошай, усе гэтыя спробы перакладу яна каштуе грошай проста за тое, што нават не мая праца, а проста выкарыстанне чата GPT. Я магу выкарыстаць более палепшаную, скажем так, мадэль, але ці дастаткова яна будзе карыснай, бо яна даражэй амаль у 10 разоў. Ну, там, гаворка пра, тыпу, пра розніцу паміж 10 цэнтамі і 10 далярамі. Ну, як бы, ну, там, прыкладна аб тым гаворка. Ну, ладно, там не 10 даляраў, а 5 даляраў прыкладна на тое ж самае, што выходзіць на 10 цэнтаў у той мадэлі, якую я зараз выкарыстоўваю. Вось. Таму, скажем так, з-за таго, што гэта ўсё пад пытаннем, то мая думка наступная, што я паспрабую, пакіну пакуль пераклад з польскай і на той мадэлі, якая ёсць. Вось. Зараз, калі ёсць верагоднасць паспрабаваць на больш дарагой мадэлі, але гэта, ну, ўжо нармальныя такія там будуць 2 спробы такога, і гэта ўжо нармальна так улетае там 5 даляраў, гэта я, каб вы разумелі, толькі на кнопкі, то бок там на одну спробу поўную 220 даляраў уходзіць, то бок на больш дарагой мадэлі. Трэба тэстарам даваць дакумент з тэкстам пераклада, і калі яны сустрэнуць дзіўны пераклад у гуне, ім будзе магчыма ашукаць гэты тэкст у дакуменце і адзначыць яго як недакладны. Так, з гэтым ёсць таксама пэўны момант для таго, каб арганізаваць працу тэстараў, скажем так, любога чалавека, які пажадае далучыцца, гэта патрэбны таксама час. Падрыхтаваць платформы, на якіх яны могуць гэта зрабіць, падрыхтаваць месца, дзе яны гэта могуць зрабіць. То бок гэта насамрэч таксама праца, падрыхтоўка працы для іншых людзей таксама праца. І
Я яшчэ пакуль не ўпэўнены, ці варта яно таго. Я у любым выпадку выкладу ўсё, што ў мяне ёсць, як толькі я зладжу альфа-версію, я зраблю, каб гэта выкласці ў агульны доступ, каб вы нават ну, і гайд напішу, як гэта рабіў, і іншае, але гэта таксама час. Ну, па тыпу, я на гайд, я думаю, згублю больш часу, чым напрыклад, вось я заўчора пераклаў усе кнопкі гэтыя, ну, напісаў запыты. Вось усе. І аўтаматыкай ужо зрабіліся пераклады. Але ж гэта ўсё роўна па часе будзе хутчэй, чым той жа гайд напісаць. Просто гайд з тлумачэннямі, што рабіць. Тэстары ў двукосе. Ну не, ідэальныя тэстары былі бы тыя, якія маглі бы самі ўсё гэта перапакаваць. Таму што, калі я тэкст перакладу, нават калі я зраблю гэта сёння-заўтра, мне спатрэбіцца яшчэ каля 4-5 гадзін, каб перапакаваць усе шрифты па новай. Таму што я планую там запакаваць трошкі іх па-іншаму. Я тыя шрифты, якія выкарыстаў для прататыпа, я жадаю замяніць пару шрифтоў, дадаць пару літар яшчэ, і яшчэ замяніць усё так. Мне пару літар запакаваць хацелася і змяніць шрифты. Плюс запакаваць гэта ў іншую мову. Зараз я запаковваў польскую ў польскую, але я жадаю запакаваць яе замест, ну, перакладу на нейкую, напрыклад, гішпанскую альбо партугальскую. Вось такая думка. Людзі, якія пажадаюць пагуляць у гульню і паўдзельнічаць у паляпшэнні адначасова. Так, тут вось яно, гэты момант, ён самы складаны, таму што, каб зрабіць гэта зручным для людзей, мне патрэбна намаганне. Ну, сур'ёзна, нармальна так праца. Мне прасцей уже самому дарабіць некаторыя рэчы. Ось. Ну, паглядзім. Я яшчэ пакуль з прыярытэтамі яшчэ не ўпэўнены. Я не ўпэўнены. Я ўжо бачу, што пераклад нават тэкстаў гэтых кароткіх, патлумачэнняў, напрыклад, прадметаў, яны месцамі лезуць вельмі дзіўныя. А тыя, якія, я думаў, яны бы былі бы зламаныя, яны чамусьці нармальныя. Ну, дзіўная халера. Настрой за кожны 3 ўзроўня. Добрые адносіны. Давайте гандаль тады падымем нам. Так, дзе ў мяне ёсць? Вось. Давайте пачнем гандляваць з паселішчамі і настроі з імі паднімаць. Так. А ці ёсць, можа, нешта? Блін, я нічога не жадаю таго, што ў мяне ёсць. А на Nobody Wants to Die адпраўляецца D500, дзякую вялікі. А цікава, колькі тэксту ў героях трэціх? Я думаю, у разы меней, чым у Disco Elysium. Гэта гугліцца? Бярем. How many words in Heroes of Might and Magic 3. Так. Мне нават не гаворыцца, ну, ніхто не цікавіўся. Так. Ну, літаральна, звычайна на любую гульню, якую не задаваў пытанні, на гэта ёсць, патому колькі тэкстаў у гульне. На героі мяча і магіі няма такой інфармацыі, я не бачу зараз. Гэта дзіўна. Ну, я думаю, што значна менш. Значна менш. Гаворка, я думаю, што там прыкладна 100-200 тысяч слоў, не больш. How many words у Might and Magic 3? 0,47 у удара перстёнка. 0,47 у удара перстёнка, гэта... Удар перстёнка 470 тысяч слоў, так? 0,47 гэта будзе прыкладна менш за 200 тысяч слоў, то бок прыкладна ў тым дыяпазоне, які я назваў. Але, ну, герой мяча магіі гэта гучыць як тое, што магчыма перакласці рукамі поўнасцю, ад пачатку да канца. Без не... Гэта ўсё роўна да халеры працы. Але, ну, па тыпу без аўтаматычнага перакладу. Але хаця бы рэалістычна. Ось, ну, невялічкай групай. Так, ты, у нас няма нічога з гэтага, як я павінен гэта зрабіць увогуле. Так, пашырым, з чаго мы можам гэта рабіць? Мне камянёў больш патрэбна. Давайте яшчэ выкапаем, ну, будзем пашыраць сваю тэрыторыю.
Вау, вітаю, крывічанка, дзякую вялікі табе. 30 адправілася. Мы закрылі зараз імгненна. Каб вы разумелі, гэты гол я не здымаю, таму што любыя грошы, якія ідуць наверх, яны будуць ісці на тое, каб палепшыць пераклад. Любыя, абсалютна усе грошы, якія збіраюцца на кофе, яны будуць ісці на тое, каб паляпшаць праекты, і гэта толькі першы этап гэтага самага дыска Elysium. На першым этапе гэта будзе аўтаматычны пераклад. Другі этап гэта я буду выпраўляць памылкі перакладу, самае відавочнае, ну не відавочнае, а тыя, якія перашкаджаюць гуляць. Гэта у першую чаргу тыя, якія ламаюць сэнс. А сэнс ламаецца ў асноўным з-за таго, што імя персанажаў, напрыклад, у адным месцы гэты персанаж называецца адным чынам, а ў другім іншым. І калі вось несупадзенне імён і назваў месцаў. Вось гэта я буду ў першую чаргу выпраўляць у як бы на другой ітэрацыі. Гэта час, гэта ўжо рукамі праца. Я буду просто сядзець тэкст, літаральна просто ў файлікі я тэкст змяняць, я не буду гуляць у гэты момант. Вось, таму спалучэнне некаторыя фразы просто не будуць мець ніякага сэнса без кантэксту. Там шмат такіх фраз, калі што. Гэта наступны другі этап. Этап, калі ўжо галоўныя гэты выпраўлены, будзе яшчэ на гэтым этапе пераклад тэкстур. То бок трэба будзе перамалёўваць гэтыя ўсе тэкстуры. Трэці этап. На другім этапе я буду выкладваць працу па частках, то бок, калі будзе штосьці гатовае, я адразу буду выкладваць. Гэта будзе бясконцы працэс, пакуль я не выпраўлю ўсе вось гэтыя хібы, якія перашкаджаюць, проста робяць немагчымым разумець гульню. Калі я такія знайду, а я такія знайду, я ўпэўнены. Трэці этап будзе ўжо пасля гэтага. Дадатак літаратурнага ўзроўня, то бок выправіць, дадаць лагенку, вось назад. І дадаць, ўжо пачаць перакладаць канкрэтна там, дзе фразы пабудаваны дзіўна. Я ўжо бачыў такія фразы, і таму я думаў, можа варта зрабіць, паспрабаваць аўтаматычны пераклад з расейскай, таму што можа ён будзе лепей. Я ўпэўнены, што ён чымсьці будзе лепей, а чымсьці будзе горш. Я вось за гэта вельмі бянтэжуся, таму што зараз у перакладзе ёсць вельмі польскія выразы, якія ніяк на беларускую не накладаюцца. Яны проста, губляецца сэнс сказа трошкі. Вось, я такое пару разоў бачыў, як мінімум пару разоў. Вось, такое сустракаецца. Гэта мне вядома, таму пытанне, што горш. У іншым выпадку мы атрымаем абсалютна расійскія выразы, якія... яшчэ цікава, ChatGPT месцамі выдае пабудаваныя сказы, скажем так, там, по-моему, украінскія словы яго прорываюцца. Месцамі, вельмі актыўна. Бывае такое, што абсалютна ўсё нармальна, бывае такое, што ў сказе адно-два украінскіх слова. Гэта даволі дзіўна. Я, можа, такія буду адзначаць і проста паспрабую яшчэ раз згенераваць тэкст на гэты жа момант, каб выкарыстаць. Вядома, калі ўсе гэтыя запыты, яны у ChatGPT яны каштуюць грошы, калі там немагчыма бясплатна перакласці столькі тэксту. Ось, няма такой здольнасці. Таму дзякуй вялікі яшчэ раз, крывічанка, дзякуй табе вялікі. Ты толькі што, я нізка табе кланяюся, ты толькі што выцягнула увесь гол. Я, можа быць, калі падбяру лепей камбінацыю тэкста і, можа быць, яшчэ паляпшэнне, паспрабую больш дарагую мадэль перакладчыка, не перакладчыка, чата GPT. Магчыма, ён дасць лепей вынікі. Магчыма. Вось, я тады магу рызыкнуць з гэтым. Вось, дзякуй табе вялікі. Вось. І яшчэ, тут такая справа. Крывічанка, ты даслала яшчэ 30 нам увогуле, але ёсць такі момант. Глядзі, якая справа. У нас жа ёсць галасаванне. І у галасаванні у нас мы бярэм гульні на пятнічныя стрымы. Толькі не з расейскай, будь ласка. Выбач, у мяне чамусьці паведамленне гэта не адлюстравалася, оно павінна было быць. Толькі не з расійскай. Добра, выбач. Як паведамленне яно не паказалася. Я толькі зараз бачу. Добра, пакінем з польскай. Але, глядзі, якая справа. Ты можаш зараз гэтыя грошыкі, гэтыя пункты, яны пераўтварыліся ў пункты канала. Не ў пункты канала, іх можна занесці на нейкую гульню. То бок, вы можете галасаваць за гульні на кофе, і гэта таксама дадае ў гол. Крывічанка зараз закінула проста грошы, але я магу іх накіраваць куды-небудзь па твоему жаданню. Вось. Так што пішы, калі ласка, калі ў цябе ёсць жаданне, ёсць зараз 30 000 пунктаў, якія амаль у лідарах зараз, у самым топе 10 павінна быць, у першых 5 пунктах дакладна. Я магу, давай я за цябе вырашу, я пастаўлю просто на дыск Elysium.
Просто так. Але калі ты жадаеш, я магу гэта замяніць на нешта інше. Вось так. Зробім? Я зараз пераправеру. Так, ёсць. Я паставіў дыскарызм, зараз вам спіс аднаўлю. Спіс ёсць. Дыскарызм такім чынам у нас апынаецца на 3-м месцы. Я забіў пра колькасць слоў у Скайрыме. Google піша ў кнігах 334к слоў. Пачакай. У Скайрыме. А чаму ў кнігах? Але ж там не толькі кнігі, але і дыялогі і... у сэнсе колькі ў кнігах? Давай я яшчэ. Я, па-моему, Скайрым таксама правяраў. How many words in Skyrim? 300... Пра кнігі таксама бачу. Блин, літаральна народ больш гуляць пра кнігі чамусьці, я здзіўлены. Чаму там же дыялогі, тэксты, ўсё гэта. Там вось так, я нечакана. Звычайна пішуць канкрэтна колькі тэкстаў, но ўсё ёсць. Давайте перк яшчэ нейкі возьмем. Даўжэй будзе соненька свяціць, гэта прыемна. Навальніца будзе на 15% менш. Давайте навальніцу падзнізім. Магу я прадаць нешта яшчэ? Не, пакуль... Блин, тут ёсць набіраецца. Гарбаты да халеры. Давайте спынім трошкі выраб гарбаты. Дзе бы яна там не рабілася. Вось. Ліміт выставім на 20 гарбаты. Няхай яна будзе на гэтым спыніцца. Так. Отпускаем далей. З паузы знялі. Мы амаль выцягнули, нам засталося трошки. Калі мы адолеем выкарыстаць ваду. Я магу неяк палепшыць ферму? Не, я фермы не магу палепшаць. Блин. Мне просто патрэбна знайсці якое-нибудь место, куды я магу пачаць выкарыстоўваць гэтую ваду. Так, блин. Нет, ты сюды... Ось сюды поставим. Ёсць, прыгажусь. А гэта што? Так, будынак, копередж. Ён можа рабіць нам бочки, якія я жадаў, каб ён нам рабіў. Давайте вось гэту двух туды пасадзім. І мы ведаеце што? Мы яшчэ одну ферму зробім. Нам не хапае фермы яшчэ, бо з фермы мы атрымліваем яшчэ зерне, якое актыўна ідзе амаль на ўсё. Блин, можа вось сюды вось так пераставим. Нават вось так. І высадзім там... Што там высадзіцца? Ёсць. Гэта трапера-лагер, які нікуды ў нас не ідзе зараз. Давайте адтуль прыбярэм людзей. Гэтую ферму паставім у цэнтр вось так, бо мы можам там яшчэ палі закрыць некаторыя. Дзякуй табе, вялікі, яшчэ раз, Карючанка. Калі што, калі ты мяне чуеш, дзякуй табе, вялікі. Это реально дапамагае, таму што я магу тады паэксперыментаваць трошкі з чатам GPT больш якаснай версіяй мадэлі. Плюс яшчэ гэта дакладна падтрымае мяне, калі я буду сядзець рукамі ўсё гэта выпраўляць. Вось, у Skyrim 60 караткоў у дыялогах. Гэта не шмат зусім. У кнігах атрымліваецца 340 нешта, так? Нешта такое было. Так, 334. Вось, і плюс яшчэ 60к у нас атрымліваецца ўсяго 400 000 слоў. Гэта менш за удара перстёнкаў. Ну, у параўнанні не шмат, так калі падумаць, блин. 400 000 словаў, халера. Пры гэтым у Скайрыме яны не той, каб бессэнсоўныя. То бок, ну, гэта не проста нейкую халеру ў персонажы выразуць. Рэальна нешта гавораць.
Халера, куды-небудзь выкарыстаць. Вось куды-небудзь. Давайте больш дрэваў, што ли? Вось сюды, давайте палепшым гэты будынак. Помпы водныя паставім і палепшым яго эфектыўнасць. Рухавік. Ага, я не магу, пакуль яна не набіраецца вады. Настрой ва ўсіх падае. Трэба пратрымацца 1,5 хвіліны. А, радкоў, пачакай. 60к радкоў, усё, зразумеў, 600к слоў. Я звычайна мераю словамі. Я чамусьці не задумаўся, там пра радкі рэальна гаворка была. Я звычайна мераю словамі, бо яны больш зручныя, калі гаворка ідзе пра пераклады, альбо увогуле аб цэласнасці тэкста, бо радок не паказнік, там вельмі вялікая разбежка ёсць. Колькасць літар таксама не паказнік, таму што ад мовы вельмі будзе адрознівацца. Ад мовы да мовы будзе розніца па тыпу 40% можа быць розніца ў колькасці літар. А вось слова як адзінка, яна плюс-мінус набліжана да, скажем так, сярэдняга ў гэтай мове. То бок это, ну, звычайна адно слово выконвае адну мэту, нейкую тлумачэнне чагосьці, і ў іншай мове яно будзе плюс-мінус тое ж самае. Зразумела, не ва ўсіх, у некаторых мовах, каб патлумачыць адно і тое ж слова альбо значэнне, сэнс нейкі, выкарыстоўваюцца замест там аднаго слова некалькі. Вельмі актыўна заўважана, напрыклад, у нас з славянскімі мовамі мы выкарыстоўваем часта канчаткі. Ну, напрыклад, быў, там, не ведаю, чытаў, я чытаў, вось. А у ангельскай ты будзеш выкарыстоўваць не канчаткам, ты будзеш выдзяляць его асабістыя словы, каб сказаць, што гэта было ў мінулым часе. То бок, ну, вось такія моманты. Ось. Колькасць словаў адрознівацца можа, але проста розніца не настолькі па-вар'яцкі моцная, скажам так. Гэта плюс-мінус яшчэ захоўвае, скажам так, плюс-мінус адно слово раўно адной адзінцы сэнсу ў іншай мове. Плюс-мінус. Звычайна розніца ў 10%, 15, 20%. Ну, не ў 2-3 разы, як бывае, проста калі ўлічваць толькі радкі. Ну, радкі ўвогуле мала сэнсу. Пра літары, калі гаворка. Там можа адрозніцца вельмі моцна. У Хобіце і Валдары Пярсцёнкаў разам тэтралогія Пярсцёнкаў 5766. Так, ускарым і больш. Ну, так. Ну, калі гаворка пра 600, тады гаворка проста я налічыў неправільна 400 000. Так атрымліваецца больш, значна больш. А вось, Валдар Пярсцёнкаў 470 000 слоў. І атрымліваецца так, Хобіт жа зусім невялічкі, он там на 100 сторонок, але можа дадаць нейкіх, я думаю, 1070-80 нормально так. Ну ты, в прынцыпе, лічбу і напісаў 576, а гэта прыкладна тое, што я гаварыў, там трошкі больш атрымліваецца 100 000. Сильмариллион 170 000 словаў. Так што з гэтым ён дакладна перасіліць. Добрыя адносіны. Так, мы набіраем настрою. Давайте яшчэ дамоў пабудуем. Просто дамоў для расы пэўнай, каб яе настрой... Вось у нас бліжэй за ўсё гарпія. Давайте ім дамоў наробім. І я яшчэ ўпрыгожванне ў горадзе. Я вось пра гэта, зноў жа, я вельмі уважлівы. Я магу будаваць розныя ўпрыгожванні. І, ведаеце, звычайна ў гарадах, ну, вось у розных там SimCity, альбо нешта падобнае, упрыгожванні для горада яны збольшага нічога не даюць. Тут яны даюць вельмі моцна, вельмі важная рэч, таму што яны паляпшаюць цэнтр горада. Вось гэта месца, дзе полымя ў нас гарыць. Трэба пэўнага тыпу упрыгожвання ставіць. Давайте парк невялічкі зробім, разаб'ем тут. Не, тут мала месца. Давайте выкарыстаемся гэтым месцам, дарогай гэтай. І вось так. Плот пабудуем. І вось тут яго закрыем. І тут яшчэ бочачкі паставім для прыгожасці. Оказывается, ствараць сусвет і лор гульні Elden Ring дапамагаў Джордж Мартин. Гэта факт, так. Гэта была адна з прадаваючых рэчаў. З-за гэтага думалі, што Elden Ring будзе ММО ўвогуле, адна з версій была. Спадзяюся, да вечара
чацвярга я прапихнуў гэту гульню на першае месца. Там ад Джорджа Мартина, ну, трэба разумець яшчэ. О, давайте мы зараз гэтыя... Давайте плод гэты убярэм. І дададзім іншага выгляду. Вось такі, зачынім. Зробім такое вось. Джордж Мартин толькі прапісаў персанажаў і асноўныя падзеі сусвета. Ну, па тыпу лор. Канкрэтна, скажем так, стварыў ідэю. І ўсё. На базе астатняга From Software самастойна дакруцілі ўжо. Скажем так, наткніў. Збольшага. Не, ён па тыпу ўсё роўна ён малайчына, але гэта трошкі іншае. Ну, гэта не вельмі падобна на тое, як ты пішаш кнігі у гэтым сэнсе. То бок ты записываеш літаральна такія галоўныя падзеі, нейкія канфлікты, з якога можна выцягнуць далей штосьці. Ну, гэта трошкі іншае. Але радок, гэта не каждый радок, кожны радок у звычайным сэнсе. Гэта хутчэй рэпліка. Так. Ну, напрыклад, каб вы разумелі, вось адна з рэчаў, якія, можа быць, аптымізую трошкі ў перакладзе Disco Elysium, там даволі шмат радкоў, каб вы разумелі, проста трохкроп'я. Там вось радок дыялога трохкроп'я, і такіх радкоў, ну, даволі шмат. Я збіраюся, ну, трошкі падаптымізаваць, каб гэта не патрабавала перакладу, бо трошкі складаш грошай на гэта. Ну, яно там не то, там, калі што, ну, на канкрэтна гэта не толькі шмат грошай ідзе, але ўсё роўна і шкада. І не дапісаў, но гэта было бы класіка. У сэнсе, як жа Мартин і дапісаць. Ну, як жа гэта магчыма ўвогуле. Калі мы там былі наступную кнігу ад Мартина, там пабачым. Ну, не гэтыя спін-оффы, а мяне песень цікавіць. Колькі гадоў ўжо можна чакаць на яе. Так, ад Мартина там інцэст? По-моему, я не памятаю, хто ведае за лор Elden Ring, які я не прайшоў. Хто кажа, там і быў інцэст, ці не быў. Усё роўна цікава. Гадоў 20 назад сюжэты гульняў пісалі праграмісты. The Longest Journey падпрачаецца. Па тыпу так, ну, гэта тыя, хто распрацоўвалі гэты же тэксты напісалі. Але яны літаральна вучыліся праграмаваць, мне падаецца, спецыяльна для таго, каб свой сусвет паказаць. Так, гарпі у нас задаволены. Вельмі шчаслівыя гарпі зараз. Я магу яшчэ... Блин, трошки не хапае. А чаму мне не хапае? Мне паста вось гэта, а я раблю дзесьці. Так, паста. Вось яна ёсць. Яна робіцца. Робіцца... Давайте на мя... не, мне там хапае, насамрэч. Соль скончваецца на яе вельмі хутка. Блин, неяк так... Вось яно быццам бы і хапае, і не хапае. Чаму руднік перастаў працаваць? Чаму вы не працуеце, хлопцы? Вы чаго? Апгрейд, давайте. Яшчэ дадатковае месца, каб яны там паглыбіць шахту. Давайте. Каб там яшчэ больш здабыць можна было. І яшчэ глыбей капаем. Няхай будзе глыбокая шахта, з якой мы шмат солі здабудзем. Пакуль Мартин абяцаў, Сапковскі напісаў. Ну так Сапковскі-то не для гульні пісаў. Вельмі незадаволены ён потым быў. Ведаеце, крызіс тканіны мы так і не вырашылі. Давайте яшчэ трубу сюды дадзем. Я магу неяк? Water level inside the rain once it reaches 0. А я магу? У сэнсе, ад гэта помпа... у мяне не тая вада. Мне патрэбна вада іншага тыпу. Што я магу з гэтым зрабіць? Якая? Адкуль я магу здабыць тую ваду, якую ім патрэбна? Вось гэтая жоўтая вада. Ну, каб вы разумелі, тая самая жоўтая вада. Мне патрэбна блакітная для маіх помп там. Валера. А дзе я вам яе здабуду? Так, вось гэта... вось гэту халеру нам патрэбна. Харвестеры. Дзе вы там? Збіральнікі. Часткі. І гандляра у нас няма. Наступны гандляр, ну, будзе праз некаторы час яшчэ. У нас запчастак не хапае, яшчэ бы іх набыць. Давайте пасадзім туды двух. Інструменты. Заберем толькі дзеля гэтага.
А, пачакай, я зараз толькі мне дайшло, пакуль Марцін абяцаў, Запорожскі напісаў, гэта ўвогуле не пра Сюжэтгулін, ты пра кнігі хутчэй за ўсё, так? І вось гэта ў нас яшчэ ёсць. Так. Блін, ну запчастак ніякіх не хопіць на гэта ўсё. Гэты лагер увогуле няма куды паставіць. Давайте вось сюды, у нас будзе невялічкае пекла для лагераў, якія няма куды прысунуць. О, я ведаю, нам яшчэ патрэбна вось гэтых перасунуць вось сюды. У нас тут насамрэч даволі незручная сітуацыя атрымліваецца. Там бы вычысціць яшчэ тэрыторыю і можа быць вось сюды выкапаць. Каб зручней было. Мы уже 3 гадзіны гуляем, і мы ўсё гэты забег ніяк скончыць не можам. Я жадаў вам паказаць, як будзе знішчацца ўвесь сусвет пад навальніцай, а я вось ніяк дабрацца да гэтага не магу. Так, новы гандляр. Ты прадаеш, калі ласка, інструменты? Не інструменты, гэта самае. Блін, запчастак няма. Алера. Тады. Я магу яго набыць нешта, што будзе падабацца просто, ну, настрой падняць. Пірагі можа, не, пірагоў няма. Абутак, не, няма. Вінчык таксама просто так не патрэбны. О, абутак ёсць, не, я не заўважу яго. Давайте абутка. Абутку. 30 штук. І прададзім яму адказ. Вось мы будаўнічых матэрыялаў гэтых нарабілі. Вось так. Мы іх да халеры нарабілі. Так зробім. Увесь абутак, які маглі, набылі. Астатнія бурштаном даб'ем. Згандляваліся. І што мы можам? Рэпутацыю. Вось. Яшчэ набылі сабе паў рэпутацыі. І. І ў тых, у якой гэта сама, можна працаўнікі, у якіх ёсць вопратка, яны будуць хутчэй адпачываць, то бок у іх сушыцца вопратка будзе хутчэй. Добра. І дамоў не хапае зараз. Цудоўна. Давайте яшчэ дамоў. Мы амаль дабраліся ўжо. Давай, гульня. Дапамажы мне трошки. Я забыўся, у гульне ж ёсць паскарэнне. Яшчэ часу я тут. Можна ўсяго гэтага не чакаць. Так, настрой уніз паляцеў, ну гэта вядома. Нічога нечаканага. Так. Настрой улетаю ў мінус, але навальніца, мне падаецца, скончыцца раней, чым хтосьці сыйдзе ад нас. Чалавеку вось там можа сысці толькі. Мне падаецца, ёсць верагоднасць. Оп, навальніца скончылася. Усё добра. Крызіс прайшоў. Магу я неяк... Маягу. Не ведаю, што гэта было. Так. Гэта недастаткова. Давайте возьмем. Блин, нешта... О, яшчэ. Которые адчынілі. Бурштын. Нам уже не патрэбны нам працаўнікі нейкія дадатковыя. Давайте бурштын забіраць. Працоўныя сюды. Я вельмі спадзяюся, то я прыдумаю, як дакруціць мне. О, блин, халера нейкая. Вось яны, кветкі, памятаеце? Крывавыя кветкі. Ну, значыць,
працаўнікоў. Ад яе пазбавіцца. Крывавая кветка. Настрой, так. Оп, отправляем. Да яе пазбаўляцца патрэбна. Спадзяюся, яшчэ больш іх няма. Баршавік, так, гэта ён. Паглядзіце. Зараз у нас два яшчура працуюць якраз над тым, каб пазбавіцца ад нашага баршавіка. Ось, гэта мы просто зацягнулі ўжо, мы вельмі доўга у, ну, з гэтым, ну, горадам возімся. Усё ніяк не пераможам. Давайте хутчэй пазбаўляйцеся ад яго. Бо ён настрой сапсуе яшчэ жыхарам. Так, пазбавіліся. Тканіны, можа быць... наступна гандляра яшчэ невядома, калі будзе. Блин. Расчысцілі тут тэрыторыю. Гэта дасць нам камяні. А камяні... У мяне каменьчычак быў. Вось ты. Давай, пойдзеш са мною. Давай вось сюды спачатку, а потым там зверху прыбярэм. Грыбы нам не тое, каб гараць. Это нам таксама не вельмі патрэбна. Блин. Што б такое прыдумаць-то? Тканіну бы набыць. Вось просто звычайныя тканіны. У нас вельмі доўга ўсё ідзе канкрэтна з-за таго, што я прадзяваў любую магчымасць рабіць тканіну. Нават вопратку, калі бы я... Ну, я абраў, у меня быў выбар. Зрабіць шмат тканіны, альбо пачаць вырабляць вопратку. Ось. І я абраў вопратку. І мне падаецца, гэта была памылка. Ось. Таму што для вопраткі... ну тут у любом выпадку. Так, для вопраткі просто для тканіны канкрэтна патрэбна вось 6 такіх вось штук, якія ні халеры нідзе не здабудзеш. Я не магу іх здабыць. Моя асноўная праблема. Так, вось гэты лагер мы адразу перанесем вось сюды. Будем выкопваць новыя тэрыторыі, мы шукаем дзесьці яшчэ сабе для тканіны яшчэ чаго-небудзь. Блин, я ўжо амаль выкопаў усю тэрыторыю, далей ўжо толькі небяспечнае пачынаецца. Ну, можа, варта ўвогуле рызыкнуць і ў небяспечнае пайсці насамрэч. Я, можа, не варта так затрымліваць гэта ўсё. Есть тут у меня один файл, 12 радков, 2389 слов у оригинале, 1839 у перакладе. Ну так, не, радкі ўвогуле не паказнік. Гэта самае. Колькасць слоў, яна адрозніваецца, ну, то бок яна будзе. Вось гэта 10, прыкладна 15, у некаторых выпадках, у залежнасці ад таго, які тэкст, можа быць до 20% і мовы адрознівацца. Ось. Просто слова гэта яшчэ таксама такая вельмі ўмысная рэч. Ну, у сэнсе для... Яна недасканалая. Ось, просто яна дазваляе хоць прыкладна ацаніць памеры. О, мы мукі нарабілі. Чмурэць. Слухайце, я зараз разумею, можа мне там гэтае самае можна было... Блин. Быў ужо у мяне нейкі там бейкер, по-моему, пекар. Так. Нехта у нас дакладна, карацей, мог рабіць. Я зараз размяшчэнне сваіх будынкаў блытаю. Мне патрэбна нейкае месца, у якім мы рабілі, по-моему, гэты самыя пірагі. Ну, не пірагі, а як яны. Так, вось, гэта... Не, гэта не то. Где ты? Кукхаус, карацей. Такое месца. Не, пачакай-ка. Вось гэта смоукхаус. А кукхаус... Вось он, знайшоў, нарэшце. Так, мяса нормально. Мука з раслінкамі і яйкамі. Соль не будем выкарыстоўваць, соль там для іншага патрэбна. Бісквіты. Мы робім бісквіты ўжо.
Хм. А бісквіти йдуть у нас тільки людям. Валера. Давайте, може, домов для людей побудуємо. Нам не хапає, я ще настрою трошки людям, і було б чудовненько просто. Альбо є ще 5 тканини, і ми амаль закрили увогуле пермаглі. Коли ми 5 тканини, давай. А можна я спиню просто увогуле використання тканиною? Що у нас? Так, рецепти фабрик. Куди воно йде? Можна поглядіти, куди конкретно використовується? Consumption. А, ось сюди. Ні, це не то. Це не то, не туди гляджу. Воно ж докладно у нас уходить кудись, правильно? Воно ж не просто так зникає. А, 8 блин. Мне падаецца, на менюшку гэтую змянілі, што я не магу згадаць, як карыстацца. Вось. Тканіну сюды мы не выкарыстоўваем. Сюды мы не выкарыстоўваем тканіну. Тут таксама. Куды яна знікае тады тканіна-то? Я же скуры паўсюль выкарыстоўваю. Не разумею. Давайте абмяжуем колькасць гэтых, ну, вопраткі гэтай. Глобальный лимит. Давайте, може, залезем у глобальные лимиты, може, так? А где глобальные лимиты поглядеть? Лимиты, лимиты, лимиты. Загады. Гандлёвые шляхи. А, вось, по ресурсах. У выніку гэтага 20. Мне падаецца, у мяне было загрузіць. Вось, у мяне былі свае ліміты калісьці, я там іх панавыставляў. Вось яны па тыпу не больш за 50. На пасту толькі не было. Каб, ну, просто больш за пэўную колькасць не мае сэнсу ўвогуле рабіць. Настрои улетают. Давайте поднимем настрой нашим гарпиям. Мы их у фаворитов возьмем. Это будет подвышать настрой им, или будет снижать настрой усім іншим. Давай, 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 давай. Торм. Скончивайся. Ёсць, скончыўся. Калі пашасціць, то зараз у нас за таго, што гарпі ў фаварыце, яны нам даб'юць трошкі яшчэ рэпутацыі, таму што яны будуць у добрым настроі. Так же? Это ж так працуе? Да, блин, 17 не хапае. Як мне вам падвысці яго яшчэ? Адзенне паста ёсць. Тритмент. Это што? А чаму... А дзе будынак быў? Блин, вось гэта яшчэ... Эй, хульня, душыш. Так, зараз, іншы план. У мяне дзесьці быў будынак. Рынок. Я забыўся на рынок. Памятаеце, там у меня з'явілася такая халера. Вось эту штуку я могу знесці ўвогуле. Так, я жадаю ад яе пазбавіцца. Ад усяго гэтага, таму што я тут збіраюся рынок паставіць. Памятаеце на рынок? Вось я на яго забыўся. Затрындзеўся. Ставлю рынок. Даўно было яго пора пабудаваць, таму што ён падвышае настрой, калі дастаткова ёсць ресурсаў. Ён бонусы нармальныя дае. Я ўсё увесь гэты момант. У Пайр былі вельмі прыгожыя гарпі. У Пайр прыгожае ўсё. Пайр просто ачмурэнна. Ведаеце, Пайр, карацей, гульня, я ўжо скардзіўся на гэта. Гэта гульня з ачмурэнным візуальным стылем, сусветам, усё ў ёй цудоўна, акрамя геймплея. Ачмурэннейшая гульня, вельмі рэкамендую у яе не гуляць. Ось, калі вось реально, адна з увогуле кайфы, просто візуал. Это тыя, хто, каб вы разумелі, гэта тыя ж самыя распрацоўшчыкі, якія зрабілі ўжо потым Hades. Яны ж зрабілі Транзістар, яны ж зрабілі Бастіон.
Вось гэтыя распрацоўшчыкі яны любяць прыгожы візуальны стылі, цікавыя сусветы. Пры гэтым вось іх гульня мае вось такі маленечкі недахоп, яе непрыемна гуляць. Памятаеце, мы гарбаты нарабілі? Мы зараз скончым проста імгненна. Но зараз гарпіі пачнуць адпачываць на гэтым рынку, і мы выйграем. Але футбол, так, гэта гульня, геймплей якой, у прынцыпе, гэта футбол, і пры гэтым не футбол па тыпу як FIFA, так? Я невялікі фанат FIFA, раней гуляў, але зараз ужо не. Яна яшчэ чмурэнная, так? Вы можете па тыпу пасы даваць, там вось гэта ўсё. У Pyre вы можете на ўсім полі са сваіх 3 персонажаў вы можете кантраляваць аднаго. Яны астатнія не рухаюцца. То бок вы даеце пас, і потым павінны за іншага персонажа літаральна проста прайсці, іншыя рухацца не будуць. Глядзіце, наколькі яны задаволены. Вы глядзіце на гэтых задаволеных гарпій. Я нават зніжу ім з гэтых самага павору іх дастану. Няхай яны нам па краху рэпутацыю набіраюць. Чмурэць. Я быў так блізка да гэтага. Я просто неуважлівы быў. Я занадта трындзеў, я скажу вам. Вось ад гэтай халеры вы не збіраецеся пазбавіцца? Ну, 2 з іх... вось яны там узнагароды забіраюць. Не, ўсё, яны ўжо пазбавіліся. Яны нават без фаварытызму, вось у іх высокі настрой, і зараз яны нас выцягнуць з бездані. Бачыце, рэпутацыя ўнізе папаўзла. Яна зараз запоўніцца, і мы выйгралі. Нарэшце. І я вам пакажу, як выглядае поўнае знішчэнне сусвету. І на гэтым мы сёння будзем скончваць тады. Домікі дужа блізка. У мяне... Я зноў жа за сваёй жа памылкі яго лепей паляпшаць, ну, па тыпу цэнтральны гэты дом, і ўвогуле ставіць іх некалькі. Я вельмі дрэнна пабудаваўся ў гэты раз. Там лепей распаўсюджваць больш шырока. Ось. Яно ўсё роўна будзе плюс-мінус напакавана, але ўсе спрабуюць, усе хто жыве ў гэтым самым. У гэтым горадзе яны спрабуюць прыціснуцца як мага бліжэй да вось гэтага цэнтральнага полымя. Месца, якое яшчэ і паляпшаецца. Ось зараз наконт паляпшэння яго. Не, халера з ім не буду паляпшаць. Мы зараз сьогодні репутацію амаль добили. Трэба сказаць тое, што трэба сказаць. Планаванне гораду жудаснае. Як я люблю. Ніводнага парка, ніводнай бальніцы, ніводнага вейп-шопу. Нічога. Нават пераходы... Вы глядзіце, гэтай дарогі... Не, пачакайце. У мяне наадварот. У мяне суперурбаністычны горад. Усё у крокавай даступнасці. Машын няма. Прырода навокал. Чамурэць. Мара урбаніста. Перамога. Мы атрымалі сабе ўзнагароды, ежы і яшчэ фрагменты пячаткі. Я не ўпэўнены, што яны даюць, калі што. Цудоўна, нарэшце. Гэта можна было скончыць значна раней. І рыначак заработка ёсць. Вось глядзіце, мы зараз на мапе, як выглядае увогуле ўся тэрыторыя, вось цэнтральны горад, з якога нашыя паселішчы ідуць. Давайте туторыял. Там туторыялы яшчэ ў мяне не зачынены з'явіліся. Вось гэта гарады, якія я будаваў. Я будаваў да пячаткі іх, але не ўпэўнены зараз, можа, пячаткі па-іншаму працуюць. Вось. Я прабіраўся сюды. У мяне можа ёсць яшчэ час на адзін горад у гэтым цыкле, але я гэтага рабіць не буду. Справа якая? Кожны раз, калі прыходзіць шторм, глядзіце, якая велічэзная тэрыторыя ўвогуле навокал, так? Яна там дзесьці схаваная ў тумане вайны. Дык вось, гэта ўся тэрыторыя, дзе мы будуем, ад гэтага залежаць перкі і ўвогуле, што мы будзем атрымліваць на гэтай тэрыторыі, наколькі яна складаная будзе. Вось. Я зараз збіраюся сабраць усе сваіх жыхароў сваіх гарадоў, накіраваць іх у сталіцу і схавацца ад навальніцы з вялікай літары, тое, што я вам казаў, так? Пачынаем наступны цыкл. Скончыць цыкл. Увесь сусвет перабудаваўся.
Увесь сусвет быў знішчаны і перабудаваўся па новай. Гэта літаральна сусвет хаоса бясконцага. І толькі дзякуючы каралеве вуглёў застаецца вось гэты горад адзін, і мы можам будавацца далей, каб сабраць ресурсу дастаткова, каб перажыць наступную навальніцу. Вось так это і выглядае. Так. Добра, давайте-ка паглядзім. Я буду вас уже далей перадаваць, бо я затрымаўся, я там пакуль калупаўся з гэтым горадам. Пайду далей, глядзець, што я магу зрабіць там з перакладам, буду запіхваць далей. Мне трэба перарабіць, каб яно магло з'есці такую вялікую колькасць радкоў. Шагрэйль у нас займаецца Deceive Inc, гуляе разам з Міхацём Гарэзай і Куткі і Nine Ravens. Тодді у Hollow Knight, Лепус у Сквад, а Васк у Героях Мяча і Магіі 3. Давайте да Тодді абавязкова, таму што там Hollow Knight. Давайте да яго. Я жадаю вам добрага вечара. Сёння яшчэ пасяджу з перакладам і, якія навіны будуць заўтра, буду гаварыць, як у мяне прагрэс. Добрага вам вечара.